Так, всім вітаночки, чаровні глядачі. Давно з вами не бачилися. Былі свае перашкоды на гэты конт, але ж сёння мы тады паглядзім, здаецца, трохі адпачнем ад высокаінтэлектуальных гульных, але ж таксама да іх можна аднесці, канешне, за футбол таксама. Але ж паглядзім на УФЛ, тым больш, што ёсць пераклад на беларускую мову, цалкам увесь інтэрфейс і агучка, таму менавіта тады варта паглядзець на гэтую гульню ў гэтым фармаце. Не шмат гульняў могуць гэтым пакічыцца, палічыцца і гэтак далей. Тады зараз я зраблю апошні налады і тады пачнем глядзець на гэты сімулятор футболу. Так, і яшчэ па мікрафону, здаецца, працуе добра. Выглядае так. Што, здаецца, тады ўключыць чат і тады пачнем. Каб яшчэ дакладней, што я прыбраў ліцэнзаваную гэтую музыку, таму зараз гуляе плейліст Epidemic Sound. Гэты момант кажа, што каб не было гэтых нашых праблем з банам па ліцэнзіоннай музыцы. Ну што, прапановую спаборніцкія матчы рабіць, каб паглядзець, як працуе гэты спаборніцкі матч, калі мы гуляем у якойсь лізе. Да таго, як пачнем, можна таксама паглядзець увогуле, што па інтэрфейсе, што тут ёсць цікавага у УФЛ у самым пачатку. Напрыклад, у нас звычайна ёсць налады, можна прабегчыся, паглядзець, што ўсё перакладзена, і ёсць спосабы кіравання як на клавіатуры, так на геймпадзе, так яшчэ ёсць такі дзіўная клавіатура мыш нават, то есть гэтым карыстаецца. Кіраванне падпісана, якія ёсць элементы гэтага кіравання пры атацы, пры абароне. Получэнне кнопак на атаку і на абарону. Фінты і святкаванні, таксама ёсць шмат розных камбінацый. Інтэрфейс, статыстыка ўключэння, звесткі, імён гульца, шмат тут па наладах можна паглядзець па міні-карце. Можна таксама
глядзець на вось на камеру, як яна будзе выглядаць і якую частку камеры трансляцыі яна будзе захопваць. Дынамічная изометрыя ёсць, можа якісь-то пагуляць і паглядзець, як гэта выглядае, але ўвогуле я калі глядзеў, выкарыстоўваў трансляцыю звычайную, гульня дзейнічае ў гульні вібрагук, гэта пра геймпад і гукі тэкст, выключана ліцэнзійная музыка зараз. Спадзяюся, што па гучнасці яна не перашкаджае зараз музыка на фоне асноўны гук гульні. Так, мова інтэрфейсу, дысплей, экран. Добра. Падзеі ёсць якісь абанементы, заданні, мне здаецца, таму што гульня фрі-ту-плейная, яна дазваляе вам такім чынам набываць якісь скіны, абанементы гульцоў праз вось гэтую краму. Узнагароды за выкананне заданняў таксама можна атрымліваць па TCP-поінты, так? За якісь-то заданні можна тут паглядзець і такім чынам, здаецца, набываць штосьці ў гэтай краме. Каб якусь-то манетызацыю, мне здаецца, гэта гульня атрымлівала. Крама наборы, звычайна ў такіх, мне здаецца, гульнях ёсць гэтыя пакі з гульцамі, які можна набываць за сістэму манетызацыі унутры гульні. Ось нават за якісь-то гульні, поінты, за твой час табе таксама налічваюцца нейкія поінты. Рынок, трансферы, сродкі, інтэрнэт-крамы тут таксама ёсць. Так, гэта не трэба было націскаць, бо стрымаўся фокус. Вяртайся. Сродкі, прадметы, трансферы. Па трансферах, я не ведаю, тут нават можна набываць гульцоў за ўсе TCP-поінты, калі тут гуляеш. Нават БП тут вось самы зараз маюць вялікі і Салах таксама, так? Добра, што яшчэ? Мой склад, стыль, дывізіёны, трэніровачная заля, можна рабіць гэты трэніровачны сваімі гульцамі і намацоўваць пенальці, штрафныя ўдары, кутнія ўдары, свабодная трэніроўка ёсць, якая дадае хуткую гульню. Склад. Зараз у мяне склад такі трохі мадыфікаваны спачатку гульні. Я уже адчыніў пару пакаў і такім чынам ёсць брамнік Люнін, ёсць тут таксама якаясь механіка на зладжванасць калектыву, якісь дадатковыя поінты можна паглядзець пакаў, якісь-то здольнасці у гульцоў ёсць, у якісь-то момант яны спрацоўваюць, я пакуль не разбіраўся, не ведаю, як гэта механіка гэта зроблена. Таксама можна расстаноўку зрабіць зараз 4-3-3 на атаку, на дэфэнс і збалансаваную. То бишь вы можете кіраваць, як будзе гэта выглядаць падчас гульні і кіраваць гэтую, у момант, калі, здаецца, вы вядзеце у ліку, вы можете перабудаваць каманду у тое, што яна будзе шмат перастрайвацца ў абарону і з абароны ў атацу, так? Што яшчэ ёсць? Рэзерв, карткі, якія, можа быць, вам выдавалі і вы пакуль не жадаеце
іх выкарыстоўваць можа больш маленькімі поінтамі на гульцоў, можна іх таксама, мне здаецца, прадаць і так далей. Так выглядае мой клуб. Стыль, я не ведаю, што гэта стыль. Стыль гэта можна набыць. Ёсць звычайны у пачатку дзве формы. Мне здаецца, гэта роблена такім чынам, што кожны можа набываць сабе таксама скіны на гэтую форму, і ў пачатку матчу вы можаце якуюсь вам прывабную форму выкарыстоўваць ці для суперніка, ці для вас, як вам гэта пожадаецца. Дывізіоны. Вось я тут нават пачаў гуляць, і як бачыце, што тут вельмі складана з гульцамі, які ўжо, дарэчы, дагэтуль гулялі, як-то перамагаць. Мне таксама няма попыта у падобных гульнях увогуле гуляць. І ёсць тут, мне здаецца, дывізіоны, яны складаюцца з бронзавай, з трэцяй часткі, там, мне здаецца, 3 дывізіоны ў бронзе, 6 дывізіонаў у, я не знаю, як-то срэбранай, і потым, мне здаецца, якая там залатая, платынавая і так далей. Вось, так па дывізіонам вы прасоўваецесь вышэй, ці і далей так казуальныя матчы. Можна таксама разгуляць у плэй-офе, мне здаецца, гэта што новыя падзеі. Гэта вы тут гуляеце з аішкамі, з кампутарам, я не ведаю, ці з намацованым NPC, які дадае вам якісь-то ўзнагароды, якісь-то пак, калі ось 4 гульні вы перамагаеце, вы атрымліваеце пак, каб набор CP, якісь-то поінты, і 30, мне здаецца, якіх-то ось такіх поінтаў, щось можна набываць на гэта. Все робіцца для таго, каб вы тут захоўвалі свой час, прыемна вабілі свой гэты футбольны свае падзеі, прыгоды і рэйтынгавыя, шоудаун. Што гэта? Штодзённая падзея, вы іграеце ў матчах і атрымліваеце эксклюзіўныя ўзнагароды за гэта. Не ведаю, што такі шоудаун, жэтоны шатдаун. Пакуль падзеі недаступныя. І яшчэ, мне здаецца, учора і яшчэ пазаўчора ігравыя серверы яны не працавалі, у них был якісь-то тэхнічны час на распрацоўку, на фіксанне багаў. Не знаю, зараз паглядзім, ці працуе гэта. Ну, зараз. Ну, вось так гэта выглядае. Ёсць якісьці супернік, і мы можам пачаць паглядзець, як увогуле, што мы можам... так, ім трэба націснуць. Вот гэта хто? Левандовскі. Пачатку можна паглядзець ось стан каманды. Ось Левандовскі, так, нападаючы. Таксама тут вось 4-1-3-2 выкарыстоўвае супернік гэту схему. І статыстыку можна таксама паглядзець, хто ж сколькі гуляў. А вось і беларуская гучка. Насалоджваемся і адпачываем. Зараз, можа, будзем больш слухаць і глядзець, як гэта было перакладзена. Усяго толькі на 2000 чалавек. Сённяшні матч пачаўся, і гаспадарам яго трэба адыграць з поўнай аддачай. Нешта зацягнулася іх серыя параз. Смаль. Спакойна распачалі каманды. Не жадаюць прыспешваць ход падзей. Атака перабіраецца на левы план. Калісьці я гуляў у FIFA 2008 года, і там вось была
Автоотбор. Тут такого, І мені треба здається, якісно нема. навесить. Брыян Бемо! І Вельмі няўдала дзейнічаў калі гэтага згубіў мяч. няма, треба як-то Брамнік рыхтуецца уважліва ўвесці мяч у гульню. праходзіць з абароны ў атацыю і рабіць гэтыя штуршки, потому што можна атрымаць жоўтыя карткі праз гэта. Няўжо ж ніхто не адкроецца, як мае быць. Файна рушыць наперад. Мяч ужо ў штрафной, трэба біць! І нават вось дрыблінг, калі выкарыстоўваюцца, вельмі часта можна атрымліваць гэтыя. Якія спрытныя! Вось мы зараз нават прапусцілі гэты мяч. Упэўнена, ён сваю рэалізуе гэты 11-метровы. Хітрасцю брамніка скіраваў у адзін бок, а мяч у супрацьлеглы. Так, капітанський очпотити. Як твої справи? 1-0, гості вийшли у Тусі, лідери. так. Тут гуляємо, глядім на ФЛ, який на білоруській мові. Ёсць годныя зроблены. варыянты для перадачы. Адбірае мяч. І ніякай небяспекі тут не бачыць. Будзе удар. Загружаю ЮФЛ. Ти так само? Як ні стараліся цясніць яго ад мяча, ён усё адно прабіў. На жаль, вышэй варот. Пас у левы бок. Вось пакуль гуляем гэтыя рэйтынгавыя матчы. Не ведна, колькі тут Правы вінгер апрацоўвае перадачу. будуть пенальці па гэтых паразах. Але Сам будем вырушыў глядзець. наперад. Лаутаро Мартинес. І стрэліў па браме. Оскар Мингеза. так. Бемо. Выбітна згуляў на перахопе. Эдуарду Камавинга. Добра ўсё зладзіў. Ну, гэта не самы дрэнны супернік. Штрафная. І не потрапіў. Добра адпрацаваў. І як узнагарода валоданне. Але ж забіў. Тое ж не самы складаны для супернік, тому што бачна, што гулец ён больш накіроўваецца трымаць мяч і праз вось дрыблінг. Вельмі часта сустракаюцца гульцы, якія выкарыстоўваюць дрыблінг больш, чым каманднае ўзаемадзеянне. Выдатна дзейнічае, адбор адпаведны. Брыян Бемо. Ёсць каму аддаць пас. Ох, як выдатна расчытвае момант абаронца. Беренгер. Наступ не прайшоў далей. Пас перахапілі. Правы вінгер сустракаецца з мячом. Так, будзе офсайд. Глядзім яшчэ раз. Ага, футбаліст сапраўды быў у офсайдзе. Адразу ж некалькі гульцоў прапануюць сябе. Бемо. Адбірае ён мяч. Добры падкат. Атрымалася падаць. Гэта гол! Вельмі важны мяч. Іх каманда выходзіць наперад. Так, ну забіваюць, мне здаецца, таксама, калі ёсць шмат поінтаў у атацы гульца, больш шанец, што ты зможаш забіць вось такіх вось момантах, калі ёсць навес, ці яшчэ якаясь сітуацыя на кшталт гэтага. Ці штрафны, ці і так далей. Алекс Беренгер. Ёсць на каго падаць. У справе брамнік. Ну і зноў. І паспеюць дабіць.
Сёння міжнародны футбол з'яўляецца сінонімам суперніцтва паміж краінамі-суседкамі, якому кожны новы сезон дадае каларыту. Самае О, даўняе пайшлі такое факты, супрацьстаянне што прыемна ў гульні. Свісток рэфері. А ты з навесу забіваеш. Гости годно провели Мне перший здесь тайм. забивал. Минимальная перевага за ими. Не так часто, але ж атрымлівалось. Это все залежыць, мне здаецца, ад гульца і які точнасць навесу гэтага. Команды зноў на полі, а гэта значыць, што другі тайм пачынаецца. Ну, или калі ўжо няма высілкаў, навес, мне здаецца, гэта адна з спробаў, каб все ж таки паспрабаваць патрапіць. Вось, пайшоў дрыблінг. Быў мяч у адборы, цудоўна. Я пакуль гэтага не ўмею рабіць увогуле. Небяспечна, мяч у штрафной. Бенгер! Кіпер вяртае мяч у гульню. Некалькі гульцоў без атакі Ой-ой-ой. побач. Это небяспечна. Ну як такое не заўважыць? Вядома ж, суддзя зафіксаваў парушэнне. Як такое не На заўважыць, думку вядома. суддзі, у гэтым выпадку дастаткова вуснага папярэджання. Лады, яму відаць лепей. Ладны стрэл. Брамнік дэманструе Не, сваё не майстэрства дрэнна. і забірае мяч. Можна было гэтага не не даваць гэты пас. Суперніка. І форвард у справе. Трэба дзейнічаць больш пільна, мяч зусім Так, ну калі блізка да 1 на сцэны. 1, тады трэба толькі Паўтор мяча ў нас маць на экрана. ўвазе, як стрэліць. Гульня працягваецца пасля трапнага стрэлу. Лік на табло 2-2. Так, пайшоў 1, так, зараз усіх не, Мяч все-таки у дае правага пасы. хаўбэка. І трэба якасна навесіць. Як ты? Сышло. Ой, добра разгулялі яны. На секунду здалося, што мяч апынецца ў сетцы, але брамнік аказаўся на вышыні. І удар, і сейф вартыя пахвалы. Няма чаго выдумляць, Трэба лепей вынесці мяч. выносіць. І супернік губляе мяч. Атрымаўся удар. Увогуле Брыянт паспрабаваў яго. прайсці, таму што бачна было, што не хапае таму суперніка моцы на прабежку, каб дагнаць. Мяч таксама блізка зараз да паспрабуе брамы, гэта шанец зрабіць. забіць. Ой, там дырачка ёсць. Пас на форварда. Гол! Лік цяпер на іх карысць. Нам даюць паўтор выніковай Ну, атакі. пакуль у схеме 4-3-3, што добра, ёсць прастора на выкарыстоўванні, што з левага боку ці з правага боку, і не вельмі добра зараз переключаецца з аднаго гульца на другога гэты супернік, што создае гэтыя дзіркі таксама у абароне. Гаспадары вядуць у ліку, пакуль што за імі мінімальная перавага. У некаторых аспектах яны пераўзыходзяць суперніка, дзесьці ім пашанцавала. Вось тут Аднак не сумняваюся, мы яшчэ Трохі пабачым не галю гэтай зразумела і сустрэчы. не вельмі зручна, пакуль намацоўваў, як тут увогуле выкарыстоўваць. Мартинес. Мартинес! Файная гульня брамніка, мяч зыходзіць на кутавы. Яшчэ раз глядзім момант. Добра згуляў брамнік, адбіў мяч на кутні. Кутавы. Кіпер у справе, забірае мяч. Выбівае мяч, надзейная гульня. Ой, там у нас таксама, не, у нас не таксама, але ось І пабег. забірае мяч.
Аднак і Брамнік адпрацаваў бездакорна, выратаваў каманду. Ой, навошта ты гэта б'еш па нагах? Аднак дае зафіналіць наступ. Спадзяюся, што гэта не чырвоная картка была. Мяч пераходзіць налево. А ёсць магчымасць мне пераключыцца на якогось больш зручнага гульца, таму што не заўсёды атрымліваецца гэта Больше ён рабіць. ужо азначыўся. Класна ў яго ідзе гульня. Небяспека, мяч у штрафной. Ты перахопліваеш мяч у абароне, но ў меня не заўсёды гэта атрымліваецца. Бемо. Вось толькі калі праз дотык, ну от, не дотык, а як гэта, як Пас праваму паўабаронцу. тычышся ў мяч такім чынам, так? Вось гэта пераход. І гэта ўсё на сёння. Гаспадары атрымліваюць перамогу з розніцай у мяч. Увогуле тут я не зусім разумею, як тут перахопліваць гэты мяч. Вось можна праз Б, мне здаецца, гэта звычайна, калі ты просто чакаеш моманту, калі тебе патрэбна вось тут набліжацца да суперніка. І ёсць няма гэтага аўтаматычнага адбору. Мне здаецца, я не ведаю, калі гэта пачалося ўвогуле ў гэтых сістэмах. Такая вось практыка ўводзіцца, таму што вось калі я давно гуляў у FIFA там 2008 там 11 года, можна было націснуць на одну кнопачку і такім чынам ты збліжаўся з гульцом і мог забраць гэты мяч. Але тут тебе трэба самому збліжацца праз кантролер да гульца, і калі ты не ў той бок націснеш, ты можаш згубіць гэтую дыстанцыю паміж адным гульцом да другога гульца, і ты тады гэта, ну, ты не зможаш тады адбіраць гэты мяч. Тебе трэба націскаць тут на Б, але ёсць тут, мне здаецца, яшчэ адна механіка, якая, мне здаецца, дазваляе іншаму гульцу і на другом пераключэнні ён можа таксама зрабіць прэсінг для над гульцом, які зараз трымае мяч. Праз ось кнопку, мне здаецца, на кантролерах гэта пра РБ, мне падаецца. І то есть тебе трэба камбінаваць, то есть ці ты сам збліжаешься, ці праз аўтаматычнае збліжэнне прэсінгу. Ось тут складана як это зроблена, і ўвогуле я, можа, не все гэтыя механікі яшчэ паглядзеў, але ж ось так яно тут, можа, працуе у адборы. Не вельмі зручна, на мой погляд, было бы добра, калі аўтаматычна ён сам збліжаўся, але як ёсць. Можа, там штосьці ёсць такое, але пакуль дакладна не ведаю, бо не вельмі часта ў гэтыя увогуле ў футбол гэты гуляю. Калісьці па юнацтве быў час, і я вось мне падабалася. Зараз я не ведаю, дакуль далёка гэта пайшло. Выйгралі мы рэйтынгавы адзін матч у суперніка. Давайте, можа быць, яшчэ паглядзім на што тут у нас ёсць. У нас ёсць трэніровачная заля. Каб успомніць, мне здаецца, усе гэтыя моманты з штрафным ударам, напрыклад, як іх гэты біць. Гэтыя штрафныя удары, як яно выглядае. Ну, цалкам успомніць гэта кіраванне. Таму што шмат тут націсканняў, трэба рабіць шмат гэта камбінацый, каб разумець гэта, як ўсё працуе. Тут таксама ёсць вось легенда у левым верхнім углу пра тое, што можна паглядзець. Вось паклікайце другога гульца на ЛТ, трэцяга нават можна змяніць від, што гэта на левы стік. Можам паглядзець, як мы збіраемся біць. Як увогуле тут гэта працуе? Мне здаецца, мы адціскаем ці ў левы бок, ці ў правы гэты наш прыцэл, і ён вяртаецца ў цэнтр брамы. Пасля гэтага нам трэба націснуць кнопку Б, і ў якийсь момант па сіле яно супыняецца на пастрэлу, і такім чынам носіць гэты удар. Вось. Цікавая сістэма, ніколі такой не гуляў, не бачыў. Але ж, калі ты дакладна можаш
потрапіць у якийсь закуток у брамы і з моцу у тебе ўсё добра атрымалася не занадта моцна, не занадта лёгка, тады яно трапляе у браму. І з цікавага, што тут ёсць таксама можна круціць мяч з дапамогай правага стіка. Напрыклад, мне здаецца, ёсць вось калі паказваць прыцэл, паказваць аддаліць прыцэл, а ёсць тып удар. Яшчэ адна легенда ўнізе, якая дазваляе штосьці зрабіць звыш таго, што мы ўжо бачылі. Напрыклад, можна паспрабаваць закруціць мяч. Вось, робіць кручэнне мяча, калі, можа, вось у гэты момант было б добра гэта зрабіць, калі брама яна з аднаго боку. Зараз паспрабуем. Ну, ось так круціцца гэты мяч. Можна нават патрапіць у сценачку. Вось, трэнем пакуль гэты намацоўваем удар з кручэннем. Яшчэ ёсць накал. Яго складана рабіць. Не ведаю, ці атрымаецца ў мяне, зараз паглядзім. Ён патрабуе рабіць правым стікам уверх, уніз і уверх. Хутка. Вось накал атрымаўся, ён такі, калі мяч хутка у якісьці момант змяняе траекторыю свайго палёту. Можна націскаць, паказваць тып удару, каб дакладна гэта пабачыць. Ён тады зялёненькім націскаецца, што ў цябе атрымалася гэта зрабіць. Давайте з накалам паспрабуем. Вось зялёненькі, бачна, як мяч паляцеў хутка ў правы бок, такім чынам, што ён туды трапляе. Ну, гэта не быў накал. Тут таксама не. Вось накал, але ён пайшоў па-за брамай. Таксама ёсць, мне здаецца, ніжні удар, калі націскаеш ЛБ. Удар нізам, тады мяч ён у бок сценкі ляціць. Ён можа патрапіць. Ну, вось так, напрыклад, нават калі слишком высока атрымаўся гэты па-за брамай прыцэл, ёсць шанец патрапіць нізкім ударам у браму. Так, гэта яшчэ высокі, зараз паспрабую нізкі зрабіць. Ну, ось гэта нізкі. Ось такая трэнька, тут, мне здаецца, можна папрактыкавацца на гэтых, на штрафных. Што яшчэ, як тут сысці? Націснуць, як пакінуць трэніроўку. Так, рынок, што яшчэ у нас па трэніроўцы ёсць? Ёсць кутныя удары, пенальці ось нават не заходзіў. Але там таксама цікава, як гэта робіцца. Зараз паглядзім.
Таксама тут ёсць прыцэл, але больш хуткі, нежели як у штрафных ударах. Ты павінен яшчэ прыцэлам гэтым кіраваць у момант удара. Тут увогуле трохі па-іншаму. З таго моманту, што хутка ідзе, тады трэба націскаць, трымаць гэты прыцэл. Тут яшчэ есть базовый удар, а докладный удар гэта правый стик. Трэба, мне здаецца, шмат як гэта памятаваць, у якім рэжыме які кнопачцы трэба націскаць. Докладным ударом, мне здаецца, лепей атрымліваецца, але ж базовый, докладный яшчэ раз. А яшчэ парашут ёсць. Тут трэба у ніжнюю частку, мне здаецца, трапляць. І все, больш тут, мне здаецца, няма, так? Па механіках. Як гэта выкарыстоўваць? Ну, добра. Як сысці на X. Вось. І апошняе, мне здаецца, што варта паглядзець, гэта у трэніровачным ёсць таксама свабодная трэніроўка. Здаецца, часта у гульнях такое робіць, як у Mortal Kombat ці вось у сімулятарах футболах, яшчэ ў іншых гульнях, дзе ты можаш папрактыкавацца. Напрыклад, што тут ёсць? Тут ёсць напрост мы б'ем па гэтых брамах. Можна вось, што я ўжо як-то падучыў рабіць вось базовый удар. Можна таксама біць дакладны удар, мне здаецца, гэта, як так кажуць, шотачкай, ці больш ён прыцэльны, так? Такі не занадта моцны, але ж больш точны. Удар нізам такі прышпільны, тут ёсць більярдны гэты удар. Трэба пра гэта памятаваць, выкарыстоўваць, калі выходзіш адзін на адзін. Які удары тебе будзе добра зрэалізаваць і прабіць. І тэхнічны удар я не ведаю. Гэта, мне здаецца, аддаецца ад скілоў самого гульца. Як ён можа гэты тэхнічны удар здзейсніць, але ж выглядае так, што гэта наўпрост моцны удар, таксама больш дакладны, але ж такі, не здаецца, можа пырым, як гэта завецца. І парашут. Вось я заўсёды путаю, мне здаецца, кнопачцы на гэты, таму што ЛБ вельмі хутка часта выкарыстоўваеш змены па змене гульца, і ты потым забываешся, што нівогуле не трэба гэта націскаць у час, калі трэба час адзін на адзін з брамнікам. Вось. І тут можна таксама дрыблінг вось папрактыкаваць, я не ведаю, тут па дрыблінгу цяжка штосьці тут распавядаць. Па ЛБ, калі ты не бяжыш, можна вось трымаць мяч корпусам, можна таксама праз націсканне правы стик рабіць якісь фінты, але ў мяне гэта не занадта добра атрымліваецца. Атрымліваецца звычайна ў якісьці адваротны бок з зменай хуткасцю, што не вельмі зручна увогуле рабіць тут. Але можна падтрымаць мяч, можна вось тут всякія фінты паднакруціць, там у меню можна ўсе гэтыя моманты паглядзець, дзесь штосьці выкарыстоўваць на пракід,
Але я не занадта вельмі люблю гэты дрыблінг, мне не так моцна падабаецца, калі можа адзін гулец абысці ўсё поле это забіць. І ў гэтай гульні, мне здаецца, гэта дакладна бачна было, не ведаю да фіксоў, але ж мне здаецца, і гэта тая ж версія, якая была 2 дні таму. Што ўвогуле, калі ты не ведаеш, як абараняцца, адзін гулец можа нават всю твою абарону прайсці, калі ў него, мне здаецца, гэта Мбапе, либо хтосьці з гэтых, у каго пад 90 гэты скор, то, мне здаецца, гэта можна такім чынам звычайна рабіць. Ну, можа, калісьці ты ўжо згуляў 100-500 матчаў, тады ты можаш як-то сваю гэту гульню яшчэ ўзмацніць вось гэтымі фінтамі. Вось калі фінт робіш адзін, ён ідзе у бок брамы, а потым вось можа спыніцца і пайсці ў адваротны бок, што незручна, таму трэба ведаць, што націскаць вось тут. Добра, давайте тады вярнемся, можа яшчэ тады згуляем якісь гэта рэйтынгавыя матчы, паглядзім на добрых супернікаў, як яны гуляюць, павучымся ў них, паглядзім што-небудзь цікавае. Так, сёння наш канчатка штосьці складана. Як сысці? Паказаць фенты, меню. Ну, а так, мне здаецца, неблагі сімулятор футбольны з беларускай мовай, з сістэмай рэйтынгавай дывізіонаў, можна нават з сябрам мне здаецца, у пары згуляць удваях за вашу одну каманду, калі у вас ёсць гэтая хімія удваіх праз рэйтынгавых гэта матчы. Шмат рэжымаў розных. Хто тут у нас? 9 перамог у гэтага гульца, таму нам будзе вельмі складана, мне здаецца, што увогуле у нас нічога не атрымаецца, Баратунга. І такая каманда у него 4-1-2-1-2, цікавая схема з намацоўнымі сувязямі, бачна, што вельмі вопытны гулец у гэтым сімулятары. Эдуарду Камавинга. Осторожно, команды распашалі гульню. И контрнаступ. Не буду зараз каментаваць. Пачуйце, як тут у нас работаюць гэтыя каментатары на матчы. Педриньо. І як добра ён гуляе! Выдатная дыяганаль! Можно и у пас гулять. Есть кому отдать. Гейсмаль. Правый центр Дев с мячом. Там Аменье. Педро. Центральный полуоборонца, прямой пас. Валерию Верре. Пошла контра. Жардан Ферри. Некалькі гульцов без опеки побач. Мяч у нападника. З адбором тут складана, я бы так распавёў. Выдатна згуляў. Переключение, мне здаецца, тут складана, тому что только одна опция свободного гульца даецца і вельмі... О, что да гэта забыл. Прызначае пенальти, не удалося чисто згуляць. Ой, нават травмировал, мне здаецца, гэтага гульца, і мне не ту кнопку націснуў на падкат. Наколькі ж неахвотна трэнер робіць замену. Трэба больш было на Б карыстовваць. Адбіў брамнік, будзе паўторны удар. Чамусь ён нават не выбіў.
Нам желтую картку дали. Мяч Добрый вертается день, в добрый 0-0, день. 0-0 на Вітаночки. Завітуйте, гуляємо у білоруськомовний симулятор футболу табло. в Добре УФЛ. віддав м'яч. І бій треба! Ой, Голкіпер добре, у він так центрі уваги. нас обвел. Кльово його Каманінга. гэта атрымалася. Развивается контратака. Смаль. Левый центр деф володае мячом. Дзіўная гульня атрымліваецца. Перадачы дзеля перадач. Левый цэнтральны паўабаронца працуе з мячом. Сам вырушыў наперад. Гол! Гаспадароў не стрымаць! Жадаю вам якаснай гульні ад Кулевы. Увогуле адкуль мы ці Арбітр дае свісток, і гульня так, ну, здаецца, калі адпраўляецца. запытваеце на беларускай мове, то вы ведаеце, што в Беларусі больш, а так я з Вінніцкай вобласці. Дякую за Що фоло. вам сказати? Усе, хто нас чує, диктуйте вошки. Давай, диявол. Лаутаро Мартинес. І пас на опорника. Не, модерна. Вось ён шанец. Так, ось на дірачка Як тут. шиковна ён дзейнічае. І добрий момент, каб з 1-1 забіць. Ой, тут навіть такий був момент. Я з Брестська, зрозуміло. Ось я больш з Гомельської області. Дякую, що завітали, приємно познайомитися. варіанти для передачі. Ось. М'яч у атакуючого хавбека. Сьогодні у нас не зовсім звичайний стрім, ось як коли я казав, що тут ми глядім на цілком білоруськомовну гульню за гучкою навіть. Тому ми сьогодні насолоджуємося Едуарду і Камавінга. глядім на футбольний симулятор Добрі УФЛ. варіанти для передачі. Левий центральний хавбек володає м'ячом. 2 хвилини додаткового часу від рефері. Мартінес. Що, тримається у нас якась ось Левий атакуючий атака. паўабаронца прапануе свае паслугі. Можа, з гэтага што і выйдзе. ех. Першы Не пройшла тайм скончыўся, передача. каманды выпраўляюцца Ну ў гэта будзе праблем. складаны супернік, мы вже зрозумілі. Нікуди не сыходзіць. По статье і добра гоню атрымліваецца. У нас нема толькі попыту. Давайте тады на другі тайм пайдзем. Тут таксама ёсць час на тое, як зрабіць замены, калі патрэбна змяніць схему дзеяння. Наперадзе яшчэ 45 хвілін выдатнага футбола. Нехта супраць? Мы дакладна не. Арбітр бачыў парушэнне, але дазволіць камандзе завяршыць наступ. Беларуску добра размаўляеце, вы на тэлебачанні каментуеце спартыўныя матчы. Не, не працую на тэлебачанні, аднак напрост попыт з таго, што зараз гэта мы на стрімінгавай платформе, што мы шмат гуляем у гульні і спрабуем весці гэту нашу сваю размову на беларускай мове. Можна выносіць мяч. Таму вось. Як-то так атрымліваецца у нас. Валерыё Вере. Ну, можа быць, вы просто гэта зрабілі адсыль, таму што вось зараз вось каментуюць на беларускай мове. І мне казалі, што гэта Ашанте Сантаньян, или як там завуць гэтага спартыўнага журналіста, які працуе ў Беларусі. Можа быць, гэта яго голас. Забірае мяч. Я пакуль дакладна не ведаю. Гульцы атакі з мячом. Як яны прыбралі ініцыятыву, уражвае. Прыемна глядзець на такі футбол. Хаця іх Так, умелкі апанент пас можа са мной працуюць, вось паспрачацца. дрыблінг пайшоў, можна себе дазволіць, калі ты вядзеш у ліку. Небяспека, мяч у Хорошо штрафной. прайшоў і зрабіў гэты удар. Браво! Так, ну. Але гэта не я зрабіў, гэта супернік.
розніцею у 3 м'ячі. Гульня аднаўляецца. Што мы можам тут увогуле І адразу ж пас назад. супрацьстаяць Зноўку і выпраўляюць мяч назад. Аддаюць мяч назад. як тут дзейнічаць. Ёсць яшчэ таксама ёсць тут механіка кнопачца, якая кажа, што каб бліжэйшыя гэтай гульцы беглі наперад. Заўсёды мне атрымліваецца добра гэта рабіць. Вось зараз, калі ты робіш памылку, звычайна ты за яе вельмі Что тут казать? Разгромное поражение. моцна потом Шансаў у гасцей няма. 4-0. разлічваеш, так? Будуть гулять праз центр. І мяч пераходзіць на левы фланг. Можа атрымацца небяспечна. Мяч у штрафной. І мяч у апорніка. І ён кіруе мяч назад. Мяч становіцца яго здабыткам. Там Аменье. Правы цэнтральны паўабаронца з мячом. Так не бежыць чамусьці там Педра. краявы наперад. Мяч Може, ідзе вже праз цэнтральную подустав лінію трохи. паўабароны. Педра. І трэба якасна навесіць. Мяч у кіпера. Не прайшла перадача. Верре. Цэнтральны атакуючы паўабаронца з мячом. Що нават не ў мяч цуляў, да? І зафіксаваў фол. Ну, цяжка тут выкарыстоўваць падкаты, лепей рабіць Пустым папярэджаннем. тычкі, дотыкі. Жардан Ферры. Атакуючы цэнтральны хаўбэк атрымлівае мяч. Мяч у штрафной можна абвастраць. Ну і ўвогуле тут, мне здаецца, складана. Вось ёсць прэсінг, вось такі, вось, калі прэсінг, але ён чамусьці такі... Ты робіш прэсінг, але ж тебе не даецца, трэба яшчэ дадатковую кнопачку націскаць з пераключэннем, каб зрабіць дотыкі, і гэта не вельмі зручна увогуле. Я больш, калі быў аўтаматычны прэсінг выкарыстоўваў, чтобы ён менш гэта націсканне рабіць на кантроллеры, тады было бы больш зручна і не гублялася бы дынаміка. І на гэтым усё. Арбітр фіналіць сустрэчу. Так, 4-0. Ну, неблагі матч правялі. Разумела, што там больш супернікі, больш вопытны. І нам яшчэ тут складана, што мы як і стрым вядзем, і спрабуем таксама ўсе гэтыя аспекты падлічыць і распавесці. Тут якісь-то ёсць імба-карткі, карткі з правага боку, якія з вялікімі поінтамі гульцы існуюць у сістэме. Вось цікава было б, здаецца, сябрам, калі на 2 геймпада, калі вы бегаеце, можна, здаецца, больш усялякага зрабіць. А як дроп забраць? Ты маеш на ўвазе, калі мяч увогуле там дзесьці у свабоднай зоне знаходзіцца, как да яго дабегчы, а я вось не ведаю. Тут няма гэтага аўтаматычнага. Тебе патрэбна, здаецца, толькі праз геймпад бліжняга гульца бегчы, і вось так дроп ты падбіраецца. Арташе Сантаньян, вось, да, Арташе Сантаньян, просто нівогуле не магу выгаварыць гэтую фамілію. Не твічы дроп далі.
Абедзве каманды гуляюць і трэніруюцца, 50 ЛП, не отвечу дроп, як забраць, увогуле не ведаю. Я бачу, што ось тут, да, тому што я стрымлю, даюць гэты Пачынаецца матч. дроп на твічы, паглядзець, што гэта увогуле. Дібала. А там няма ніякай інструкцыі на гэтага? Гол! Мяч потрапил у сетку и лик открытый. И нам повторяют штрафный стрел. Гол и гости Здається, розпочинають з павінен бути центра. як звичайно, мені здається, у гульні гэты дропи, Левый але атакующий не докладно не веду, як воно пропонує працює. свои послуги. Так, нам одразу там уже накидали. І підбили нас тут, і ось тут. Якісь-то Оба подходящие варианты для вельми передачи. моцний шел. Мяч у форварда. Зараз нас обкрутить. Левый центральный хаубэк с мячом. Эдра. Эдуарду Камаринга. Удар! Ну, ось чел переключився і пішов не в той бок. Ось це незручно було. Киперы, оволодывая мячом. Феры. Побіг. Ех, не трималася тут ось з нападом. Все, побіг. Хоч зараз, коли у нього вельми шмат висілків, він може навіть вміститися Мяч у уже центр. штрафной. Треба бить! Ну і він зробив болі по-умному, болі Мяч іде до левого центрального хаубека. небезпечно, а він дав пас. І тепер яны атакують прес-центр. Так, не бачно, кому тут треба зараз віддавати. Ось побіг оборонця наперед. Мяч у штрафной. Что далей? Який добрый пас пошел. Есть кому отдать пас. Бач, як разогналися. От чому він зараз не перехопив, я не ведаю. Команда губляе Але павінен валоданне. бути, тому що вельми близько був до м'ячі, до траєкторії м'яча, і він автоматично гэта не робить. І Гулет так само опытный, он перекриє. Бачно, що так само не біжить на м'яч, а Мяч завитывая до центра по обороны. зміняє. Есть кому отдать пас. И есть навес. Можно и отпасовать. Кутовы на их рахунку. Так, кутовий пайшов, було добре. І тут що увогуле цікаво, що навіть ось праз гэты резервний пас, і він може тут увогуле пройти у звичайних моментах. Тому можна гэтым користатися і Ромнику Гульник само контролирует забивать. ситуацию в своих володаннях. Не удается дотягнуться до мяча. Правый центральный хаубек, володая мячом. Небяспека! ну, там ось можна на дриблінгі, мені здається, ось коли ти нема этой автоматичної опеки, тебе поразвозят у ободвы гэтай бакі і все, і на гэта можна, ну, тады там тебе так забіваюся. Гэта вельмі бесіць, але ж, мені здається, тут звичайно усе гульні так зроблені, тим чином, що ти можеш праз дриблінг Файна працують з мячом. забіць, і калі моцны гулец яшчэ. Мяч у правого центрального паўабаронцы. Плюс 2 хвилини до основного часу. Там у центра был момент, можно было бы пробегчись. Смаль. Першы тайм скончаны. Час ісці ў распранальню. Госці няўдала правялі першую палову. Яны саступаюць 0-2. Да, норм.
Нурм провели. Тут, мне здається, это кіберспортсмены, здаецца, сядзяць і ўвогуле шмат футбольных сімулятор ўжо прагулялі, гэта іх не першы, не апошні. Другі тайм на экранах. Мы працягваем. І мяч пераходзіць да апанентаў. Жардан Ферры. Атрымліваецца годная атака. Не разумею. Кіраванне зараз. Ён робіць перадачу ў штрафную. Добра дзейнічае супернік. Далёка адпусціў. Мартинес. Перадача напрошваецца. Трэба Там на дальні навешваць. павінен быць хтосьці з нашых. Выбітны удар у яго атрымаўся. Мяч амаль у створ пайшоў. Прычым, калі б патрапіў, брамнік наўрад ці бы выратаваў. Тут суд быў бы патрэбны. Між сабой вырашылі згуляць. Левы цэнтральны паўабаронца з мячом. З пасамі ў іх усё добра, а вось з прарывамі яўныя праблемы. Спрабуюць арганізаваць атаку праз цэнтр. Левы цэнтральны паўабаронца працуе з мячом. Всё, побег, там простора. Гуляюць праз Вялікая. цэнтральную зону. Варыянты для паса ёсць. Брамніку гульні адводзіць мяч на кутавы. Не далі гаспадары гол забіць. Малайцы, а цяпер будзе кутні. Кутні будуць. Падманулі абарону ў гэтым моманце. Пауло Дибала. Бле! Атака была неблагая, аднак мяч пайшоў побач са штангай. Ой-ой-ой. Дибала. Была помылка. Там унізе Ёсць таксама годныя варыянты для ёсць перадачы. месца. Дибала. Он накрутил под себе, Вось пробил, гэта ўжо забил. анігіляцыя, 3 мячы перавагі. Гульня працягваецца. Татальная перавага на баку гаспадароў. Працягвае рушыць наперад. Ну вось Гулец у штрафной. мог таксама паспрабаваць прайсці. І вось робіць падачу. Що здаецца, трохі не дадае. Ось, а у него, мне здаецца, атрымліваецца. Можа, я трохі не ведаю, як гэта аўтаматычны Пауло адбор Дибала. працуе дакладна да гэтага моманту. Вось вот толькі вось такім Мяч блізка праз да брамы. збліжэнні Гэта шанец забіць. можна штосьці Там зрабіць праз апеку гэтую. Цэнтральны паўабаронца з мячом. Мяч у штрафной, можна абвастраць. І пас налево, мяч у абаронцы. Камавінга. Вырушвае наперад. Ёсць з кім адыграцца ў пас. І ёсць удар! Пераводзіць мяч на Ты нам кутавы. здаецца толькі вось камбінацыйны футбол зараз гуляць. як адбілі мяч на кутні. Выдатная работа. Падае ў штрафную з кута поля. Пабег, А пабег. вось гэта ўжо цікава. Мяч на левым фланзе наступу. Так, вельмі доўга думалі. Мяч ідзе на левы фланг атакуючаму паўабаронцу. Малойчык кіпер Чамусьці не атрымаўся нават паспрабаваць мяч. удар, не ведаю чаму. Але
Позиция была Правый центральный хавбэк валодае докладно файна. Ёсць годныя варыянты для перадачы. Ось побег кудысьці не той бок абаронца. Дамо гаспадарам час падрыхтавацца. Можа, нават у такія моманты Паглядзім на выдатную трэба работу больш брамніка. разлічваць на сам кампуктар, на На вынос гульня. Каб ён Надзейна. сам гэта рабіў, а не ты. Правый вінгер сустракаецца з мячом. І ўсё, дадатковы час. Поражэнне. Ну, вось штосьці такое прафесійнае, цалкам перакладзенае, прывабнае, здаецца, шмат вось масавае, што датычыцца гульнь з гэтым, я не ведаю, як гэтая сістэма завецца, дзе ёсць крамы, дзе ты можаш набываць штосьці, купляць скіны, далей як World of Tanks, мне здаецца, ці CS, а ёсць вось футбольны сімулятор УФЛ, які цалкам перакладзены і файна агучаны. І можна такім чынам адпачываць, гуляць, клічыць сяброў, рабіць гэтыя спаборніцтвы, турнаменты, і гэта будзе прышпільна глядзецца і так далей. Яшчэ пытанні да кіравання яшчэ існуюць, но гэта, мне здаецца, можа цалкам асабістыя якісь звычкі і так далей. Так, што тут за каманда? 4 перамогі ў срэбнай гэтых дывізіоны 6. І каманда моцная даволі. Ёсць нават вось злучэнні. Суддзя свістком пачынае сустрэчу. Гаспадары ўжо прайгралі 2 апошнія матчы, а таму сённяшняя сустрэча стане для іх лёсавызначальнай. Спакойна распачалі каманды, не жадаюць прыспешваць ход падзей. І ён вяртае мяч. Тут ёсць падтрымка. Цэнтральны атакуючы паўабаронца з мячом. Ой, гэта добры І пас добры быў. дыяганальны пас у яго атрымаўся. Правы Падбор цэнтральны нават. паўабаронца ў справе. Быў зроблены. Цэнтральны паўабаронца з мячом. Педра! І яго пакідаюць без мяча. Брамнік авалодаў мячом. Усё зрабіў хрыстаматыйна. Вітанкі, дзед Максім, дзе гульню памацаць можна? Так, добрае пытанне. Дзе можна Камавінга. памацаць? У мяне дзесь ёсць пасылка, яна павінна быць у адкрытым доступе на спампоўку гульні, таму што яно фры-ту-плейнае. Её пакуль не маюць у Стиме, я, можа, тебе ў асабістых за яе закіну. Але, мне здаецца, вы можете ее знайсці в інтэрнэце па запросе. Ад Strikers UFL на даунлоад. Як-то так будзе выглядаць запыт. Для ПК на офсайце, вось Андрей Стайл ведае. Дякую, што падказаў. Там можна знайсці, спампанаваць. Загрузчык там ёсць. Запампоўшчык. Пас у адваротным кірунку. Так, тут вельмі вялікая прастора, можна было чэлу прайсці нават далей, так. Вось, ён скінуў гэты спасылку. Можна набыць, паглядзець, пагуляцца і гэтак далей. І вось гэта шыкоўна! Ён паліць ва ўласнай штрафной. Паглядзім, што на гэта Пенальці. скажа суддзя. Тут яшчэ і жоўтая картка. Справядлівы вырак суддзі. Гол! Адкрываецца лік! Датна.
Упэўнена ён рэалізуе гэты 11-метровы. Хітрасцю брамніка скіраваў у адзін бок, а мяч у супрацьлеглых. Першы гол за гасцямі. 1-0 на іх карысць. Жардан Ферры ажыццяўляюць перахоп апаненты. Мяч завітвае да цэнтра паўабароны. Правы цэнтральны паўабаронца з мячом. Думфрис. І трэба падаваць. І мяч ляціць міма. Відавочна не атрымалася пацэліць. Так. Вулітка права атрымала для ПК. Вулітка правы атрымала для ПК. Чудесно. Ніхто не адкрываецца. І удаецца навес. Дзе удар? Не зафіксаваў кіпер мяч. Вельмі файна працуе гэты перахоп. Я так мне так не атрымліваецца, як гэта гуляю зараз гэты гулец. Ну я ўвогуле тут, мне здаецца, яшчэ вучыцца шмат, як гэта рабіць. Можа нават якісь туторы глядзець. Варыянты для паса ёсць. Бо для меня гэта новы сусвет. У яго ёсць падтрымка ў наступе. І трэба якасна навесіць. Брамнік на месцы, авалодаў мячом. Бачым добрыя варыянты для перадачы. Камавінга. 2 хвіліны дадае арбітр. Перапынак. Скончыліся стартавыя 45 хвілін. Так, венгры ўпраўляюць кампаніяй. Так, ну, Цэнтрстал, мне здаецца, у тэме шмат можа таксама распавесці цікавага пра гульню ўвогуле. Можна зрабіць замены нават. Я ведаю, можа цэнтральнага паўабаронцу змяніць на якогось таксама па ТДЦ. У нас ёсць толькі адзін замены, хай будзе. Бо жоўтую картку атрымаў. Валодаў мячом, гучыць сапраўдны Чварэнскі. Ну так, мне здаецца, што тут з перакладамі можа ёсць больш дакладныя варыянты і ці больш натуральныя, але я не ведаю, не зусім. Па перакладах гэта не да мяне. Ой, добра, добра. Правы фулбэк сустракаецца з мячом. Дрэннае рашэнне прыводзіць да страты мяча. Эдуарду Камавінга. Пас элітнага ўзроўню. Ёсць каму аддаць. В Беларусі таксама ёсць на продажы, можна набыць. Цікава. Развивается контратака. Думфрис. Ну, дзе гэта аўтоадбор? Як ён працуе, ўвогуле не разумею. Яшчэ адзін пас назад. Але гэта таксама атрымае высілка з гульца. Вось зараз ён мог перахапіць, але чамусьці гэта не зрабіў. Мяч у атакуючага Це було б, конечно, пригожа з п'яточкою, але ж не так ефективно в даному моменті. Так. Може ми зможемо якимось чином зрівняти цей лік? Там Аменьє. Гульці атаки з м'ячом. Ой, добре. Перебросив ось гэтым парашютным ударом.
У такіх випадках, калі выбягае гэты брамнік, добра прынятае рашэнне на то, каб мяч заляцеў у сетку. Павялічылі яны сваю перавагу. І адразу ж пас назад. І спаборніцтва тут таксама ось ёсць, і звычайна паўабаронцы Шыкоўна ацаніў сітуацыю і аддаў мяч. оп, Стойка! А вось Стойка гэта атрымалася. крыўдна. Амаль адзначыўся. Ну, тут і да амаль яшчэ было не блізка. Гаспадары ўвядуць мяч у гульню ударам ад брамы. Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. Мартінес. І падавай! І мяч вылятае. добра быў навес, бачна было, як Полец там перабегаў. І падача! Там Аменье. І цяпер яны атакуюць праз цэнтр. Трэба было пасаваць, вельмі доўга пратрымаў. З апошніх сіл б'ецца. Цягне кіпер, аднак мяч не забірае. У такіх момантах трэба выбіваць гэты мяч. Левы цэнтральны хаўбэк валодае мячом. Навесіць можна. І мяч у кіпера. Ёсць каму аддаць пас. Так пайшоў дрыблінг вось. Дрыблінг ось справа, злева. Добра прыклаўся. Пошукавіку рынку, дзе гульцоў прадаюць, увадзіць на шкоры. Ну, шкоры не ведаю, я ведаю, што павінен быць, мне здаецца, бо он уже у нас у польскай лізе гуляць. Педра. Можа, я просто, можа, беларуска ёсць. Хвіліна дададзена. Трэба Мне здаецца, спяшацца. там такі моцны будзе Вельмі скор доўга трымае увогуле. мяч на сваёй палове. Суддзя ўсё бачыў і прызначае штрафны. Наша гульня падышла до конца. Усё. Сёння госці выглядалі больш... Калі мы зразумеем, як захопліваць мяч, як яго трымаць, як яго можна больш перахопліваць у гульне, тады будзе, здаецца, як-то лягчэй, але пакуль мы гэтага не разумеем. Барковскі, Кіреев, так? Гэта з беларускага чэмпіяната, бо я не ведаю, можа быць. Все, пайшлі гульцы дзед Максім і Оншпатэйта набываць гульню і прабаваць самім, надаецца, гуляць. Спампаваць. Усе гуляюць у другіх краінах. Ага. Угу. Это про стварэнне просто не рынок Беларусі не бралі улік стварэння картак гульцоў у сістэме, але ж можа будучыні гэта яны можуць увойдуць. Так, чат long shots. Поехали. Что у нас тут? 5, 2, 3. Якісь цікаві тут все розстановці. Злучэнні. 7 перамог, 7 нічей і 9 пораженняў па раз. Мне здаецца, гэта вось мой стайл гульца, калі ты шмат гуляеш. Сёння камандзе гаспадароў трэба быць асабліва І розныя стараннай. матчы Толькі атрымліваюцца. перамога дазволіць ім вырвацца з чарады няўдач.
Тут може І щось ўжо ці на першых атрымаецца. хвілінах мы бачым атаку. У яго ёсць падтрымка ў наступе. Брамнік у гульні адводзіць Хотя мяч писали, на что кутавы. все дати наиберут в трансфер-маркете, так нават у Болгарии наши гуляют. а Ничего мы себе. глядзім паўтор. Тут може так само есть товарищеские матчи, можно поглядеть на состав Кутавога падача. команд. Ці есть там Белоруссия, я не ведаю. Ну, было бы цікаво, може, в этот момент глядеть. Ой, два сутыкнулись, и все, пробег, Гулец з мячом. бежить. Дзе не топ узроўню. Паспяховы адбор. Патрэбны навес. Выносіць мяч. Рабіў! Ды яшчэ як! Вельмі моцны далёкі стрэл, аднак дакладнасць нулявая. Мяч ужо ў штрафной. Трэба біць! Ну ось бег там чел з гэтым ось аўтаматычным апекаваннем. Чаму ён дотык не зрабіў, я не ведаю, як гэта працуе, як гэта гуляць не ведаю. Гэта меня бесіць дакладна. Таму што калі ты гэта не разумееш, то Лаўтара Мартінес. не атрымліваецца эфектыўна тады гуляць. Цягні! Мяч становіцца яго здабыткам. Брамнік у гульні кантралюе сітуацыю ў сваіх валоданнях. Арбітр паказвае, што будзе штрафны. Так, ну гэта не чырвоная картка, і то і добра. Правіл гульні і за парушэнне дае жоўтую. Не фіксуе брамнік мяч пасля стрэлу. Гейсмаль. Вось тут можна нешта выдумаць. Феры. А гэта Паглядзім, будзе што яму офсайд. удасца зрабіць на правым фланзе. Ён крышку паспяшаўся, офсайд. Паўтор канчаткова запэўнівае, што гэта офсайд. Мяч на правым фланзе наступу. Перадача напрошваецца. Ёсць каму аддаць. Усе ў штрафную, сустракаць кутавы. Выглядала досыць Федор небяспечна. Лопоухов, Мяч немецкий ішоў сайт акурат оценил у наша створ. брамника сборной Імзавуе Беларуси, што гуляюць брамнік ЦСКА, ці не, Софія, мы ўжо не Болгарія. дазнаемся. У 1,5 мільйона, дзіно, што яго яшчэ ў гульню не ўключылі. Ага. Нічога сабе, брамнік 1,5 мільёна, гэта, мне здаецца, поспех. Яшчэ. Крос у штрафную. Левы фулбэк атрымлівае мяч. Крис Вуд. І вось зараз можна было б навесіць. Б'е! Атака была неблагая, аднак мяч пайшоў побач са штангай. Брамнік моцна выбівае мяч. Нават унізе падказваюць, мне здаецца, ось 3-5 гэта скоры па нагах, так? Тосьці леўша можа, ну, з правай ці з левой ноги пробіць. Побач падыходзячыя варыянты для перадачы. Трэба прабіць. Ну вось, я кажу, што тут нават ты не разумееш, у якісьці момант гэта будзе паспешная гэта атака, таму што вось у дадзены момант Лік зноў роўны. адсотак поспеху, мне здаецца, у такіх момант перахопу быў вельмі высокі.
у звычайных гульнях, але ж тут просто бег, і ты аддаў яму гэты рэзачы пас і атрымалася забіць гол, што для мяне гэта ўвогуле якийсь Мяч у левого центрдефа. цікавы момант, што гэта ўвогуле тут атрымалася. Жардан Ферры. Так вся абарона наша пайшла наперад. Там Аменье. Плюс 2 хвилины до основного часу. Ой, а чаму я не прабіў? У апошні момант Правый центральный перехапіў хавбэк, мяч. валодае мячом. Першы тайм скончаны, хутка аднавім гульню. Команды обменялись голами. Чым больш 1-1. лічба, тым больш удалым будзе удар ці пас. Ну вось та верагоднасць надаецца вылічваецца такім чынам. Брамнікам, здаецца, толькі адна вось адна нага, яна больш вядучая, там нават, ну, калі я заўважаў, так, мне здаецца, можна было жоўтую картку дзесьці прыбраць, если у нас тут на замену прайсці. Што ў Браўніка толькі адна нага, і вось там можна палічыць, што 1 і 5 вядучую. А вось у нападаючых яна звычайна вось 5-3 дзесьці, так далей. Штрафний удар з близьку брами. На що тут треба було фаліть, не розумію. Так само не разумеем, навошта, але як ёсць. Так, выносім. Манчини. Ёсць годныя варыянты для перадачы. І тут от што не хапіла, мне здаецца, па навучаннях, так гэта вось на абарону не было навучанняў, як адбіраць мяч, як дзейнасць гэту парабіць. Вось быў бы гэта навучанне вось тут, было б зусім вось клёва. Мне падаецца, акрамя там вось дрыблінгу. А что тады робить? Пасаваць при любым стандарте назад? Мяч у штрафной, можно обострать. Робей! Ёсць гол! Зноў падышоў да з правага боку, мне здаецца, не вельмі збіўная гэтая сітуацыя ці пазіцыя. Увогуле там, здаецца, вельмі складана было бы забіць, але вось гульня тут дазваляе такое рабіць. Узяў ініцыятыву на сябе. Вырашыў пайсці праз цэнтр. Замена. Так, адбыліся замены. Ёсць на каго падаць. Вось можна прайсці, спакаіць прасторы, вось зараз дакладна. Кёкчу. Дрыблінг пайшоў. Ёсць каму аддаць. Просто і надзейна гуляе, выносіць мяч. Лаутаро Мартинес. Левый центр деф, валодае мячом. Мартинес. Шмат робяць перадач, выдатна трымаюць мяч, аднак гэтыя камбінацыі маюць нулявую эфектыўнасць. Можна згуляць у пас. Вяртае пас. Ну вось як тут не перахапіў. Гулец у штрафной. Патрэбна прабіваць. Ох, як недакладна, а мог бы нарадзіцца і галявы момант. І свежыя сілы. Цікава, як ён рабіў замены. Мне здаецца, ён рабіў замены па часе. Там ёсць, наверное, якаясь прадустановка па заменах, калі ўжо там час прадышоў, чтобы аднавіць вось тыя, хто могуць праз свае сілкі прынесці якісь дадатковыя поінты, забіць і так далей. Эдуарду Камавінга. Рушыць з мячом наперад. З моцу пасаў Адменны адбор. трохі не... Вось як бегае, мне здаецца, чэл з замены вельмі хутка
хутчэй за Феры. тых, хто ўжо гуляў. Мяч у форварда. Мячом володае правый центр Деф. Смаль. Так, па-за гульнёй. Аўтор канчаткова запэўнівае, што гэта афсайд. Мяч ідзе на левый фланг атакуючаму паўабаронцу. І падавай! Галкіпер у цэнтры ўвагі. Сканчваецца другі тайм. Усяго 6 хвілін засталося. Пас не атрымаўся. Гэта перахоп. Добра ідзе наперад. Кёпчу. Небяспека. Мяч у штрафной. І гол. Так, толькі наперад. Была гэта памылка, не ведаю. Вось у такі момант, калі 2-1, можна было тут нават перабудаваць камандную схему і зрабіць, напрыклад, абарончую, каб трымаць мяч до конца Рушыць наперад. матча, калі гэта, канешне, ў якісь там турніры, вырашальная гульня, каб больш ад абароны І вось прагуляць. зараз можна было б навесіць. І ўсё на сёння. Суддзя дае фінальны свісток. Перамога, і мы трохі прасоўваемся да 5-го дывізіону. Такім чынам, калі ты атрымліваеш гэтыя перамогі, но гэта, мне здаецца, рэдкасць. От, вось тут нават кітбой, у него камандзе ёсць Мбапе, а Мбапе гэта імба 90 скіловая, якая дазваляе вам з любога амаль што, а ён нават у 4-м дывізіоне, 4 перамогі зараз у яго ў 4-м дывізіоне. Сярэбрныя. Мне здаецца, сярэбрныя паміж сабой тут гуляюць і так трохі прасоўваюцца ўверх дывізіону. Распачнем, як мае быць. Першы пабеглі, я ўжо Матч распачаўся. глядзеў. Пас у адваротным напрамку. Не спяшаюцца каманды ў наступ. Трымаюць мяч у цэнтры. Спрабуюць гуляць праз цэнтр. Сам вырушыў наперад. Так, не пратрымаў. Кідаюць на Мбапе, ці хто там стаіць у цэнтры. Левы цэнтр Деф з мячом. І ён Все, застаецца без адбор тут. валодання. Нават высокі прэсінг у гульца. Нават зараз заўважна. Я не пабачыў, якаясь там расстанова была. Жау Маутиньо. Мяч завітвае да цэнтра паўабароны. Мяч ідзе да правага цэнтральнага хаўбэка. Вось. Удар! Он гэта мне здавалася ўжо гол. Драбінку дакладнасці і было б небяспечна. Мяч у форварда. І пас у адваротны бок. У справе брамнік. Ці паспеюць дабіць? Цікава, фізіцца нават у такім стане. Адразу ж некалькі гульцоў Все ж таки ён змог сябе. вынесці Пас у адваротным мяч. кірунку. Тут трэба абвастрыць перадачу. Нічого, І гэта мяч напроці ляціць будзе на насяданне кутавы. на мае Добра брамы, дзейнічае пакуль тут па лічбе, я не ведаю, будзе вельмі небяспечна, вельмі моцна так. Мяч за бакавой, аут. Гэты аут за гаспадарамі. Муньёс. Ёсць варыянты, каму перадаць. Не атрымалася забраць мяч. Мяч ляціць за вонкавую, у нас кутавы. Варыянтаў у яго было няшмат. Усё ішло да кутняга.
Повис гулец. Не спяшается разыгрывать мяч. Вырашил ён не подавать, лепей проспас. И пробей! Звичайно. В этом виник. Виртуозный На гол. прост Однако зараз раз можна не дриблинг. давать пудло у обороне. Атака праз центральную зону. Мяч ідзе до правого вингера. Во, уже побег, уже просто на своих. Гулец у штрафной. Матч Та буде протягивается. з великим Гости напереди ліком, ми тут з розницею будемо. вже у 2 м'ячі. Мяч на правом фланзе наступу. Добре дзейнічае кіпер і авалодвае мячом. І вяртае мяч. Педра. Цэнтральны паўабаронца ў гульні. Вось ён момант. Трэба ладзіць контратаку. Вяртае пас. Правы цэнтр дэф з мячом. Трэба дзейнічаць больш пільна. Мяч зусім блізка да брамы. Кіпер у справе. Забірае мяч. 7 хвілін гуляць камандам. Некалькі гульцоў без апекі побач. Педра. Жао Маутиньо. Кільян Мбапе. Ёсць падтрымка. І добры дыяганальны пас у яго атрымаўся. І гэта яшчэ адзін гол! 3 мяча і іх перавага. Гэта татальнае знішчэнне суперніка. Гэта разгром гасцей. Гаспадары ўжо 3 мячы перавагі маюць. Мбапе! Ёсць гол! Адрыў яшчэ Добре больш атрымліваецца, добре павялічваецца. атрымліваецца. Неспакой. Заставайцеся Не разом з зусім. нами, ўжо хутка другі тайм, а пакуль што перапынак. Катастрафічны матч для гасцей. І все роўна можна такім чынам глядзець, як гуляюць астатнія, як яны выкарыстоўваюць, што ў іх атрымліваецца. Ну вось ён бегаюць, З мячом левы вінгер. зараз ён крые гульцоў Гейсман. таксама. Вось ён шанец. Зрабіў як мае быць. Брамнік першы на мячы, выдатна згуляў. Кільян Мбапе. Педра. Цяпер атака развіваецца па правым краі. Які добры пас пайшоў! І трэба падаваць! Вось куды вось. Вось Ёсць у бок розныя паса варыянты для пайшоў перадачы. мяч. Мяч І адыходзіць супернікам, гэта афсайд. сістэма лічыць, што ты ўжо кіруеш вось гульцом у абароне, а ты націскаеш он наперад такім чынам і сыходзіш Левы вось, цэнтр дэф валодае мячом. губляеш гульца, які нападае. То есть ты яго не апекуеш. Паўабаронца ў фокусе нашай увагі. Увогуле пакуль не І ён зразумела, без як гэта мяча. працуе. Кажу, і калі будзе навучанне на абарону, як у гэтай сістэме гэта працуе, было б яшчэ файна. Пакуль гэтага я ці не знайшоў, ці не бачыў, складана ўвогуле зразумець,
Можа, у другіх футбольних симуляторах гэта было вызначана, і ось гульцы, які перайшлі, наприклад, з Уфы на... Ой, то гэта чырвоны, здаецца, будзе. Так, гэта парушэнне. А вось і чырвоная картка. Перайшлі з FIFA ці з другіх симулятораў в УФЛ, яны ведаюць, як гэта правильно рабіць. І ёсць удар. Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. І яго пакідаюць без мяча. Так, ёсць удар. Гол, і перавага павялічваецца. 5-0. Тотальнае знішчэнне гасцей. Варыянтаў для перадачы больш, чым дастаткова. Мбаппе! І ёсць гол. Лік дагэтуль на іх карысць. Разгромный лик на табло. Так, а у нас оборонцы одного нету, так? Там, ну, мне здаецца, правильно было бы зрабіць, мне здаецца, па-за гэтага Мяч у нападніка. паўабаронцу на захісніка. Атрымліваецца годная атака. Змяніць. Штрафны удар з блізку брамы. На што тут трэба было фаліць, не разумею. Тамамэнье. Знясілены ён. Усяго сябе на поле пакінуў. Цяпер глядзім, што справа, бо мяч ужо там. Маутиньо. Вядуць мяч па цэнтры. Ось у даному випадку було добре, ось коли ти отримав керування, не бігчи, ну, опікати далі Мбаппе, так, таким чином. Кільян Мбаппе виглядає стомленим. Ось гол, адрив яще больш Ось тут всі павялічується. дають, вони гулять і за оборонцю, і у нападінні, таким чином ти повинен мати гэтый. Педра. Може атрымацца небяспечна, мяч у штрафной. Выглядала досыць небяспечна. Як то мець скіл і в обороні гуляць, і у нападінні. І увогуле тут разумееш, што тут адбываецца. Ось І зараз пайшла знову атака ў адказ. можна было перахапіць, Брамнік узорна чамусь зноwu проста не згуляў, зрабіў магло быць гэтага небяспечна. аўтаматычна. Адразу некалькі гульцоў просяць перадачу. 3 хвіліны дадае рэферы. Годны прэсінг, мяч пакідае штрафную. Відавочна, што ўсе сілы гулец пакінуў на поле. Все абаронцы глядзелі на просто, не прысастаялі, чакалі, пакуль я возьму гэты кантроль над тым гульцом, які... Ну і сістэма, здаецца, не вельмі дакладная, што яна прапановвае толькі блізкі, самы блізкі гулец, які зараз ёсць у сістэме для пераключэння. Не заўсёды зручна, каб у цябе быў толькі для пераключэння толькі бліжні чырвоная картка. У гэтым тады для гэтага трэба нам змяніць, так? Той, хто атрымаў чырвоную картку, як он пасядзеў один матч у запасе. Это у нас цэнтральны абаронца. Хто у нас ёсць тут? Есть Адорні. Можна яго сюди пакласці. І працягнуць.
Так, а это кто у нас? Ultimate Beasts. Шедрель на ПК. Дадим на соперника. 80-79 нападения, 4-2, 4 этих як-то статистика сезону. Перамоги 4. Ну, калі 4 перамоги і нема нічей і ці параз, гэта глядае, што моцны таксама супернік. Перахоп уже зроблены. Распадоры. Добра. Дембеле. Пабег ужо. З першых хвілін кінуліся ў наступ. Ён б'е на удачу. Там Аменье. З мячом Не правый паглядзеў центральный зноў схему, оборонца. трэба схему глядзець. Каб разумець, дзесьці, мне здаецца, схема Жакома Распадоры. адна працуе добра, Ольбе. дзесьці не. Гулец у штрафной. И по браме. Слабоватый удар атрымаўся. Брамнік спокойно бярэ мяч. Стефан Аль-Шарауи. Есть кому отдать пас. Нападник с мячом. Атака перебирается на левый фланг. Смаль. Правый центр Дев с мячом. Стефан Аль-Шарауи. Можно сгулять про спас. Ратуе Брамнік, аднак мяч яшчэ ў гульні. Мяч за вонкавай. Пабачым удар ад брамы. Пас у левый бок. Мяч у абаронцы. И бить трэба! Не зафиксовал кипер мяч. Распадоры. Мяч у нападника. Стефан Аль-Шарауи. Добро просовывается наперед. Лонгстаф. Падтрымка побач. Можно отдать пас. Атавио. Левый крайний с мячом. Годная праца с мячом перед штрафной. Стефан Аль-Шарауи. Выбивается мяч. Педро. Яны падышлі да сустрэчы ў выдатнай форме. Бачыў статыстыку? Ну, вядома, яны дамагліся велізарнай колькасці перамог апошнім часам. Каманда ў такім тонусе сур'ёзны апанент для ўсіх. Наступствы такіх парушэнняў ва ўласнай штрафной могуць быць вельмі Увогуле непрыемнымі. незразумела. Быў дотык у мяч, здаецца, ці ён зменіў кіраванне, але ж чамусьці гэта не разумела. Напрост можа быць па цэнтру гэты стрэл. Ці на моцу не, Без варыянтаў. не па цэнтру. Дрэнны удар. Зусім не пра гэта ён, здаецца, марыў, але як атрымалася, так атрымалася. І Брамнік сустракаецца з мячом. Камавінга. Нават не ведаю, колькі перадач яны зрабілі. Вось толькі вынікаў мы не бачым. У яго ёсць падтрымка ў наступе. Падаючы не мог Стефан змог захаваць Аль-Шарауи. мяч. Каспер Дольберг. Ой, гэта памылка была.
Мяч ідзе да левага цэнтральнага хаўбэка. Жардан Ферры. Там Аменье. 2 хвіліны дадае арбітр. Пас на левый фланг. Рефери дае свисток, перапынак. Не дапрацавалі каманду ў атацы. 0-0 на табло. Такі, калі ты не бяжыш у абароне, сломя галавы на нападаючага, мне здаецца, ты больш стараешься ў якісь-то вось момант зрабіць гэтыя дотыкі і гэтак далей. Можна тут менш памылак атрымліваць і Закончыўся трымаць перапынак. лік. Пачынаецца другі тайм. Ось у гэтых момантах, напрыклад. Малончик кіпер авалодаў мячом. Ферры. Педро. Там Аменье. Левый центральный паўабаронца працуе з мячом. Ён наступае не ў адзіноце. Ёсць каму аддаць пас. Жардан Ферры. Мартинес. Правый центральный хаўбэк валодае мячом. Стефан Аль-Шарауи. Годна ў яго атрымліваецца ісці наперад. Ён не мае намеру згуляць у пас, хаця падавалася б мяч на фланзе. Стефан Аль-Шарауи. Эдуарду Камавінга. Добра папрэсінгавалі тут зараз. Так, ну гэта будзе Штрафны штрафны. удар з блізку брамы. На Це што тут небяспечна. трэба было фаліць, не разумею. Не стаў адразу разыгрываць. Будзем зараз прыгаць. Не ўдалося адразу забраць мяч. Усе ўжо ў Небяспечна. штрафной. Гулец рыхтуецца падаваць з кутняга. Не рызыкуе, наўпрост выносіць мяч. Варыянты для паса ёсць. Ну ось як тут, ну. Чакаем на удар ад брамы. Гэтыя фінты. Калі нават далёка адыходзіць мяч, Можа быць, у гэтым наступе пабачым гол. баронца ўсё ж такі не трымае гэты кантроль над мячым. Пабеглі, добрая контратака можа адбыцца. Мяч у штрафной, што далей? Фінт будзе, так? Ось. Мяч у Любіць штрафной. фінціць, адыходзіць. Штанга адна, І мяч у вона гульні. просто не зрозуміла, як тут Адбіты, аднак, мяч гэта у гульні. контрыць. Шон Лонгстаф. Ёсць каму аддаць пас. Мяч ідзе да правага вінгера. Які добры пас пайшоў. Тут быў Як гэты выдатна ўсё момант, зрабіў каб брамнік. адлічыцца Своечасова пакінуў створ. на контр. І амаль што можна было Першы забіць, але кандыдат на замену. добра згуляў. Дольбер. Трэба дзейнічаць больш пільна. Мяч зусім блізка да брамы. І гэта першы гол у сённяшняй сустрэчы. 1-0 перавага за гасцямі. Там Аменье. Камавінга. Пакуль што не жадае аддаваць мяч. Годны пас. Брамнік забірае мяч пад кантроль. Ледзьве трымаецца на нагах.
І вяртає м'яч. Атавіо. Лонгстаф. Бачимо позиційний наступ. Добре тримають м'яч, але треба обвастрать. Каспер Дольберг. Здолев навесить. Голкіпер у центрі уваги. 2 хвилини додав арбітр до основного часу. І м'яч летить на кутовий. Незрозуміло ніяк ён згуляв. Час гульні амаль увесь вибраний. Гості усё ближей до перемоги. І фінальний свисток сканчиває нашу сустречу. Гості перемагають 1-0. Складно, складно. Так, жетоны шатдаун. Не ведаю, що за шатдаун жетоны. Цікаво, што калі ты шмат вось у тебя не вельмі клёвы рэйтынг, што ты шмат прайграеш, чаму тебе не кідаюць больш ніжні дывізіон, каб можна было б свой скіл гэты падымаць з супернікамі, якія можа тут якаясь іншая сістэма працуе. Так, і мне здаецца, што трохі у нас з музыкальным спровяджэннем прыйшлось. Ой, зноў Мбапэ, мне здаецца, не, з гэтым я яшчэ не гуляў, але шмат хто. Так, а верніце мне музяку, калі ласка, ці ёсць тут яшчэ. Было трошки весялей. Ой, тут нават Холланд, гэта імба, Мбапэ. Холланд увогуле там усе верхавыя мячы Віні Джуніор, зразумела. Ямаль таксама. Ну, тут якаясь спартыма. Складаная гульня чакае гаспадароў. Да іх завітала каманда з вышэйшага дывізіёну. Ён пра нас, мне здаецца, калі гаспадары. Нам чуваць свісток рэфері, сустрэча пачалася. Ну гэта... Мне здавалося, што гэта не пра нас. Правы цэнтральны Гэта пра нас павінна быць. Жардан Ферры. Ёсць годны стрэл. Педра. І трэба падаваць. Брамнік на месцы. Пакуль я бачу вось механік, што можна тут рабіць, гэта вось праз разрэз 1 на 1 выходзіць, праз бакавы стрэл. Ось, пайшло. Пра што яшчэ тут ёсць? Можна зрабіць крос па камбінацыях. Лаутаро Мартинес. Ну, чамусьці не ў той бок пабег. Дрэнная перадача была. Эрлинг Голланд. Там Аменье. Суддзя вырашыў не спыняць гульню. Ну, нават калі моцная каманда, но гэты гулец, ён чамусьці бяжыць наперад заўсёды. Правы цэнтр дэф атрымлівае мяч. Можа, гэта так і павінна быць. Там Аменье. Ферры. Мяч ідзе да правага вінгера. Арельен Чуаміні. Ёсць каму аддаць. Педра.
Эрлинг Голланд. Ось, дырка ось пройшла. Пробей ён больш дакладна, было б небяспечна. До Да. брамы не так ужо Відаць, і што далёка. тут Гаспадары можна ўвядуць было мяч у гульню забіваць. ударам ад брамы. І на левага цэнтрдэфа пас. Гейсмаль. Цэнтр паўабароны з мячом. А вось гэта ўжо цікава. Ёсць каму аддаць мяч. І давочныя варыянты для паса. На матчах ЮФЛ заўсёды поўныя трыбуны і файная атмасфера. Заўзятарам даспадобы такі футбол. Аднак да рэкорду па гучнасці ім пакуль яшчэ далёка. І пабіць яго будзе нялёгка. Так, заўзятары Бешикташа у адным з дамашніх еўракубкавых матчаў дасягнулі адзнакі ў 142 дэцыбелы. Як памятаеш, тады адзін з футбалістаў супернікаў нават не змог гуляць пры такім шуму і папрасіў сваёй замены. Гуляюць у пас на сваёй палове поля і не прасоўваюцца наперад. Правы вінгер сустракаецца з мячом. Левы Нават калі паўабаронца з яго мячом. моцная каманда, ён таксама не мае здольнасці гуляць у абароне. Ось бачна было, што такі. Яшчэ 9 хвілін засталося ў каманд у першым тайме. О, Гол! Госці адзначаюцца! гэта было зусім цікава. Гаспадары ўзнаўляюць Чамусь я не ход выбіў матча. мяч. Трэба адыгрывацца. Моц, калі дыходзіць, не хапіла часу на гэта, але ж там Бампе ўжо Педра забіў на лайчыну. прыкмеціў вольную зону. Эрлинг Голланд. Можна і ў пас згуляць. Ёсць каму аддаць. Жардан Ферры. Правы вінгер апрацоўвае перадачу. Ну, тут ёсць якісь-то вось аўтаадбор, ну не аўтаадбор, а вось он Педра. пабег. Мартинес. І ён адзначаецца. То есть он пераключыўся на ўсе гэтых абаронцаў і все прайшлі наперад. І такім чынам зона атрымалася. Працягваецца. То есть ён тут у абароне таксама не моцна разумее, як тут гуляць. Але вось момант зноў. Голланд. Праходзіць пас. Першы тайм увесь выйшаў. Перапынак. Ну, з гэтым гульцом можна гуляць, а вось стату не паглядзеў яго. Яльчыкі. Налады, що налады, що за налады? А, гэта напрост паглядзець налады, зрабіць. Ёсць тут па часе замена. Тут схема, тактыка, ролі. Цікава. Читаем. Спадзяюся, нас чакаюць яшчэ 45 хвілін выдатнага футбола. У яго ёсць падтрымка ў наступе. Педра. Ферры. Можа атрымацца небяспечна. О. Мяч у штрафной. І што? Гэта мне здаецца з таго боку, што ось ён шмат бегаў гэтымі захіснікамі. Выбітна з мячом рушыць. Ён не мае намеру згуляць у пас, хаця падавалася б мяч на фланзе. Кільян Мбапе. Фантастычны кантроль мяча. Бадзёра дзейнічаюць супернікі ў другім тайме, аднак па-ранейшаму Крыштиану Роналду! О, Роналду ўжо нават выйшаў. Усё зроблена! Ну, бачыце, што тут вырашаеш, якія гульцы выходзяць. Мяч зноў у цэнтры поля і лік на табло змяніўся. 2-1 на карысць гасцей. Ой, вельмі доўга. Камавінга. Тут ёсць падтрымка. Мяч блізка да брамы, гэта шанец забіць.
Жардан Ферры. Ой, да не той бок. Мартинес. Побач підходячі варіанти для передачі. До речі, ці йдуть тут некие турніри, як у FIFA, типу ВЛЦ і інше. Я не ведаю конкретного про турнірах. Тут есть, мне здається, казуальні турніри, що ти можеш і згуляти у якісь такі більш щось складане. Там, мабуть, есть. Я просто не все ще поглядів, доглядів до гэтага моменту. Мне здається, повинно бути. Это, мне здається, подається, я міркую, що як якісний футбольний симулятор, він повинен все гэта у собі залічувати. І ось так був проведений гол. І він шиковно усе пробив. Протягуємо. М'яч до угольні. Жардан Ферры. Правый атакующий полуоборонца с мячом. Мяч завитывает до центра полуобороны. Буде небеспечно. Гол! Господарі відзначаються! Добрая атака у їх отрималася. Мяч у левого халбека. Ой, знову ось. Гол! А вось і не! Бравник загнув гэтым Меня что більшість, я навіть не ведаю, ці буду далей гуляти ці не, що все ж таки має, ну мне може бути і це логічно, що вельми часто вирішає на просто якась заміна, ці хто увогуле зараз по скілованості який гулець йде, тому що можна от на просто сісти і якийсь той Роналдо, ці МБП, ці набитий гулець за великі гроші, він може цілком твою команду рознести, і ти не зможеш перехопити механічно м'яч. Ось гэта не подобається, колькі давно гэта ось було. Годний маневр, як не оценивай. Ці нема гэтага балансу пакуль, ці... Ну як такое не заўважыць? Вядома ж, суддзя Давайте паспрабуем зараз гэтым. Дадатковага пакарання не было. Нават без жоўтай карты Можа, абышлося. нізкім ударом. А вось гэта цікавы розыгрыш. Трапляе мяч у стенку і ляціць на кутавы. У гэтым эпізодзе стенка вырушыла брамніка. Глядзім, як далей будуць развівацца падзеі. Класічны pay-to-win, так. Ну, ось я просто мне нема было досвіду. Мяч у штрафную. Голкіпер надійно гуляє. Ну і ўсё. Фінальны свісток рефері ставіць круг. То закінув гроші, мені здається, набив собі великих гульцов і пайшов туди розвівшувати усіх. Ну тоді, мені здається, ти мабуть, можеш хутка гэтай перший дивізіон не пройти. Може і занадто тебе моцного скіла не потрібно на гэта. Але ж потім буде, здається, складано, але калі у тебя команда больш добрая, тады, конечно, у тебя есть права з гэтым. Ось гулец больш такі Алексат какой-то, вось статистика сезона 7 перамог, 2 нічыі, 5 параз. Ну, з такими, мне здаецца, можна гуляць, а з тымі, хто у якіх толькі перавагі. Зараз паспрабуюць зрабіць рашучы крок у гэтым кірунку.
Нема Матч розпочався. сенсу, тільки каб навчатися може чомусь. Едуарду Камавінга. Не спяшаюцца каманды ў наступ, трымаюць мяч у цэнтры. І спрабуюць згуляць праз цэнтр. Левый центральный паўабаронца з мячом. Камавінга. І пас направо, мяч у абаронцы. Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. У яго ёсць падтрымка ў наступе. Смаль. Там Аменье. Ну, тут Можа, добра у них рухаецца, там нават кнопка тут ёсць паса завісла. мувмент, калі ты Адразу ж зваротны бачком, пас. я такого нават не ведаю, ты рухаешся Лаутаро Мартинес. Ён як Гурыні. крабік. Опорник з мячом. Тут можна було зауважити, що така ось є механіка так само. І що це буде Ёсць штрафний. свае ў штрафной. Малойчык кіпер забраў Калі є мяч. жаданне падняць скілы ў гэтай гульні, то трэба глядзець Вожыка. А Вожыка ёсць па гэтай гульні штосьці? Мартинес. Он по FIFA двукратный чемпион света, но открываем тут порталами с FIFA. Вожика така як тут, мені здається, на курси його, мені здається, треба підписуватися. Гаспадари ўзнаўляюць хаду матча. Трэба адыгрывацца. І он десь на каналі гэта робив. Абаронца працуе з мячом. Просто не ведаю. Мячом авалодвае левы цэнтр ДЭФ. А про Вожика я не ведаю, що він у Ёсць, FIFA адыграцца ў пас. двукратний чемпіон світу. А який турнір від гэта був? Так, він, ну от зараз Бернардо Сілва. захоче пройти. Забіць трэба, мяч у гульні. Калі спартаваны з FIFA, то гэта добра, можна здесь туторыялы паглядзець. Небяспечна можа атрымацца, яго ніхто не сустракае. Цягні! Мяч згублены, Ой. няўдалая гульня. Вожик это не Вожик? Ах, які Вожик? І адразу другі пас Вожик? назад. Я просто зараз... А, Ёжик. Трэба Ёлки-палки. адкрыцца пад яго праход. Я здалёка не бачу. Для мяне УВ як Правы ігрик. цэнтральны паўабаронца з мячом. Зразумела тады. Трэба паглядзець будзе. Дзякуй, дед Максим. Сілва. Вельмі небяспечны стрэл. Брамніку пашчасціла, што мяч пайшоў міма брамы. Дзе YouTube і Атакоўца Twitch на біў 300 з ідеальнай тысяч. пазіцыі. А што Ого. толку? Найнебяспечнейшы момант А закончыўся на якому нічым. мове ён там ведзе? Беларускі наш Пас якийсь? на цэнтральнага атакуючага. Ладны пас ён аддаў. Шыкоўная дыяганаль. А, украінскі фіфер, все, бачу. Гурыдзі. Навесіць можна. Годна выносіць мяч. Перадача напрошваецца. Гэта картка Быў фол, будзе. не ўдалося чыста згуляць. Жардан Ферры. Можна і ў пас згуляць. Ёсць каму аддаць. Ферры. Цэнтральны паўабаронца з мячом. Яны файна трымаюць мяч, толькі аніякай пагрозы браме. Там Аменье. 2 хвіліни дадае арбітр. Пачаў уже чытаць І ёсць мае рухі. навес. Арбітр абвяшчае перапынак, першы тайм скончаны. Пакуль што госці выглядаюць лепей. Яны наперадзе.
Я просто не ведаю, наколькі гэта цікава ўвогуле рабіць беларускамоўныя гэтыя 1-0. гэтыя ўсе спаборніцтвы. Команды зноў у гульні. Эдуарду Камавінга. Да, і калі гэта цікава, я не ведаю, наколькі цікава гэта мне. Бо мне можа цікава ў адзіноце, мне здаецца, пагуляць. Можа атрымацца Так, чисто. небяспечна, мяч у штрафной. Усё ж такі здолеў ён прабіць, аднак атрымалася Я вельмі 50 хвілін у адным недакладна. спатканні, і яшчэ паўгадзіны пагляджу і сойду. Ну добра, мне здаецца, мы ўжо праз 50 гадзін, мне здаецца, будзе 3 часы. Мяч у брамніка. Стрыму мы такі скончым Пас у адваротным на кірунку. гэтым. За лішні перадач. Ну, тут больш, Гэта ж не трэніроўка. Ці на стрым быў пазнаёміцца, Мяч у левага паглядзець, цэнтральнага хаўбэка. што гэта, многа распавесці. Мне здаецца, ўжо ісламская багема рабіла агляд на гульню, я просто вырашыў таксама Атрымліваецца годная атака. гэта зрабіць. Мяч у правага цэнтр дэфа. Брамнік з мячом. Так можа Гейсман. прыцягнуцца. Мяч ідзе да левага цэнтральнага хаўбэка. Смаль. Ну, было Камавінга. цікава ось у пары, мне здаецца, гуляць. Ось досвід, тут ёсць гэты рэжым Жардан Ферры. пра Атрымаўся пару удар. кантролераў. І Бачым калі добрыя ў дваіх у вас варыянты ёсць для якаясь перадачы. сінергія цікавая, Гейсман. тады гэта яшчэ цікавейша. Надзейна гуляе, выносіць мяч. Ой, так. Ёсць гэты. Годны праход. Праходзіць пас. А як з нуля Дакладна пашырана аўдыторыя, бо футбалісты ФІФА далекі ад беларускай мовы. Усё правильно зрабіў у дадзенай сітуацыі. Нічыйны лік Ну, так. вярнуўся на табло. Я- 1-1. У меня есть доступ там да людзей, можа, якісь цікава, не цікавіцца футболам увогуле. Левый оборонца з мячом. На простым распавесці можа. Перадач яны зрабілі. Вось толькі вынікаў мы не бачым. Можа, ім будзе Мартінес. цікава гэта таксама для прыцягнення аўдыторыі Ферры. паглядзець. Педра. Ёсць каму аддаць. І мяч у кіпера. Можна згуляць у пас. Там Аменье. Зараз мяч апынецца на іншым фланзе. Лаўтара Мартінес. Левы фланг стварае небяспеку. З гэтага ракурсу ясна відаць. Па-за гульнёй меў рацыю суддзя на лініі. Мяч ідзе да правага цэнтральнага хаўбэка. Ён Гурыдзі. Трэба прабіць. Ось звычайна Вельмі важны мяч. Іх каманда выходзіць кідаеш наперад. гэту пасу разрэз, і калі ты прымаеш ужо кіраванне Гаспадары выбітна на арганізавалі абаронцаў, наступ для гэта чужой дакладна палавы, ты не пакалі ў паспееш ліку гэта на кантролер з'яўляецца з цэнтра. адрэагаваць, пакуль ты, канечне, гэта не ведаеш, як гэта эфектыўна рабіць. Таму Бернарду Силва. Мяч у штрафной. Что далей? Мартинес. Пераходзяць у контрнаступ. Узорная перадача. 2 хвіліны дадатковага часу ад рэферы.
Мяч усё-таки пайшоў мимо брамы. Гаспадары перамагаюць 2-1. Так, тут у нас Демблиц XX. «80-80». Ой, тут ось амаль што каманда з 80 усіх складаецца. Ну, так само 7 перамог, 7 нічый, 9 параз. Абедзве каманды гуляюцца, Жывы трэніруюцца, гулец. каб патрапіць у новы дывізіён. І зараз паспрабуюць І зрабіць мне здаецца, рашучы крок у опытны. гэтым кірунку. Мы пачынаем, і увага на поле! Сёння камандзе гаспадароў трэба быць асабліва стараннай. Толькі перамога дазволіць ім вырвацца з чарады няўдач. Адбор! Скончыўся наступ. Ёсць гол! І нам паўтараюць момант з гэтым цудоўным голам. Першы гол сустрэчы за гасцямі. Яны лідары. Ёсць годныя варыянты для перадачы. У яго ёсць падтрымка ў наступе. Камавінга. І мяч змяшчаецца ў цэнтр. А ён і праўда быў па-за гульнёй. Паўтор развеяў усе сумненні. Каго зачынілі таму? Мяч ідзе да правага цэнтральнага хаўбэка. Форвард з мячом. Так після Некалькі зачынілі гульцоў без апекі побач. хаце, так. Эдуарду Камавінга. Мартінес. І далей не атрымліваецца прайсці. Ладны адбор. І ён праводзіць плённы адбор. Тут усю каманду уже накруціў. Калі прайшла Вярцеў. перадача, узнікла б небяспека, аднак абаронца зладзіў з сітуацыяй. І можна тут нешта прыдумаць. Ну вось, куды Мяч у ён? штрафной можна абвастраць. І вось гэта ўжо вельмі сур'ёзна. Гол! Ой, не разумею, як гуляецца, Сказаць, што хаця стварыў гэты гол самастойна. трэба будзе, можа, практыкавацца больш не ў рэйтынгавым матчы, пакуль надзецца з сапраўднымі людзьмі цяжкавата гуляць. Луис Диас. І падавай. І супернік губляе мяч. Дзе удар? А вось гэта было блізка. Можа, яно і было, аднак зараз удар ад брамы. Вось ён, контрнаступ. З перадачамі ў іх усё файна, аднак які ў гэтых перадачах сэнс? Луис Диас. Трэба адкрыцца пад яго праход. Ёсць свае ў штрафной. Годная работа з мячом. І які прывабны пас атрымаўся. Мартінес!
І м'яч у сетці, дотиснули суперника. Зараз їм потрібний ще один м'яч. І знов гульня аднаўляецца з цэнтра. Гаспадары адзначыліся і цяпер саступаюць толькі мяч. Мяч перахоплены. Не здолеў ён дакладна аддаць перадачу. Гуляць яшчэ 6 хвілін, магчыма, арбітр крыху дадасць. Давид Нерес. І вось зараз можна было б навесіць. Гэты зрабіў Гуля крос. кіруецца на левы фланг. Цікавы. Патрэбна прабіваць. Які малайчынка! Выбітая гульня, і ў нас зноўку нічыя. На табло зноў нічыя. Гэтым разам лік стаў 2-2. Ёсць каму аддаць пас. 2 хвіліны дадае арбітр. Три аспекты, мне здаецца, дакладныя ёсць. А можа нават 4. Это як ты можаш гуляць у атацы, і як ты можаш У хуткім часе гуляць працягнем, у не спазняйцеся на абароне, другую палову. як ты можаш рабіць дрыблінг, і як ты можаш выпаўняць гэты стандарты ў гульні, як ты іх намацаваў, папрактыкаваў і гэтак далей. Тут няма нікога, каб можна было б. Шыкоўны футбол. Ну і замена таксама вырашае, тактыка шмат чаго вырашае. Луис Диас. Навесіць можна. Камавінга. Смаль. Перадач багата, але няма ніякага развіцця. Выдатна дзейнічае, адбор адпаведны. Можна і ў пас згуляць, ёсць каму аддаць. Як у свайго патрэб. Ёсць годныя варыянты для перадачы. Ясная рэч, гэта парушэнне, і месца для яго самае няўдалае. Жоўтай карткі не будзе, суддзя абмяжоўваецца вусным папярэджаннем. Знайсці бы вось апеку, калі яна тут ёсць, і тады было б лягчэй, прыемней. Зараз просто я гуляю тут дотыкамі аднымі гэтымі па траекторыях. І гэта заўсёды амаль што небяспечна каля штрафной. Лаутаро Мартинес. Трэба дзейнічаць больш пільна, мяч зусім блізка да брамы. Дрэнны пас, здараецца перахоп. Адразу некалькі гульцоў просяць перадачу. Чаму не вяртаюцца? Вот чаму зараз не вяртаюцца астатнія гульцы? Што трэба было націснуць, каб яны вярталіся? Вось як з нападзеннем ёсць бегчы наперад, так ёсць і ўзад, мне здаецца, павінна быць кнопка, якая дадае выхад. Ёсць на каго падаць. Луис Диас. І добра, што атрымалася адняць мяч. Мартинес. Бравник забирае мяч под контроль. І пас перахапілі. Няўдалая перадача. Педро. Выдатна дзейнічае кіпер. Небяспечная перадача была. Эдуарду Камавінга.
Можа атрымацца небяспечна, мяч у штрафной. Выдатна як згуляў. Так, ён здабывае перавагу для сваёй каманды. І нам паўтараюць гол. Матч працягваецца, гаспадары выйшлі наперад з розніцай у мяч. Цяпер атака развіваецца па правым краі. Глядзім уважліва. І пераход. Голкіпер у цэнтры ўвагі. Мяч ідзе да правага цэнтральнага хаўбэка. І пайшла атака ў адказ. Годны адбор. Своечасова ўсё зрабіў. Рубен Невиш. Штрафны удар з блізку брамы. На Зноў што тут трэба было стаялі, паліць, глядзелі, не пакуль разумею. вось кіраванне не атрымаецца. Луіс Діас. Незвычайна Як так. шыкоўна дзейнічаюць госці. На дабіванне файна згулялі ў гэтым моменце. А ў збранніка хваліць няма за што. Мяч яшчэ раз выпраўляецца ў гульню з цэнтра. На табло нічыя 3-3. Адразу ж зваротны пас. Гейсмаль. А можна ж потым шкадаваць, што не рушылі наперад. Абаронца працаваў у топавай манеры. Сустрэча Выдатна, ну нічия. Так, што у нас наконт можа якіх-то практыкаванняў вось тут вось зараз? Ці можа я проста не знайшоў казуальны таварскі матч? Можна казуальна паспрабаваць за іх пагуляць, пакуль там можна патрэніравацца. Удары, вот толькі вось напад. Можа тут ёсць паказваць падказкі. Пенальці, штрафны, кутавы, свабодная трэніроўка. Ну, гэта добра, але ж... Так, вярніце мне курсор, калі ласка. Опана. Так, стыль. Рынок вядома. Ось наборы можна паглядзець. Сховішча гэта то, што у нас зараз ёсць. Набор заданні. 3 сярэдны шанс атрымаць карткі майстар. Базовые картки гульцов. Ну, можно поглядеть, что там у нас по выпадает. Ну, тут брамник на 84, мне здаецца, это более чем зараз у нас есть. И якісь вось со здольностями. Польская 1 лига. Пенько. Поляк базовый. А можно атрымаць гэта, як это кажуць, мой клуб склад, зладжнасць, так, ось зладжнасць гульцы, ось таким памечаныя на больш не шэрамі, а зладжнасць дазваляе, мне здаецца, больш камбінацый гэта рабіць. Вахно, мне здаецца, можна было вярнуць цэнтральнай паўабаронцы. А злучнасць не будзе, то што ён атакуючы чамусьці па абаронцы, ой, не за цэнтральнай абаронцы, или што гэта, наступальны, так? І няма сувязі такім чынам. База, вось калі базовый был, тады ёсць сувязь. Першага ўзроўня ёсць сувязь другога. Бладе левый вингер, или як-то гэта у нас уже ёсць якісь-то
Так что наконт обороны, вось по обороне не хапаем мне тут вось трэнькі, разуменне, дзе гэта знайсці, як гэтым навучыцца. Дивізіон ёсць, что такое дивізіон? Ну дивізіон гэта што мы гуляем зараз. Казуальны тавараўскі, лакальны, вось тавараўскі. Это што? Гэта хуткі, арганізатар далучыцца, гуляць супраць рэальных супернікаў хуткіх сеткавых матчах без рэйтынгу, просто для асалоды. В общем, на гэты можа рэжым таксама паглядзець. Арганізатар, стварыць чакальню. Лакальна адправіцца загенераваны унікальны код, вся про... ну вось можна таварнаскі матчы, это не турніры. Далучыцца хуткі, а плей-офф. А плей-офф, здаецца, гэта наўпрост якісь-то челленджы, так, а лакальныя. Ну, я не бачу тут по турнірах, што Максим запытываў. Ай, добра, спецслужба падтрымкі. Ну, можна казуальна пагуляць ўжо напрыканцы. Можа панаціскаць кнопачцы, каб зразумець. Блюнос Фьюри. Што гэта? (4-3-1-2). Супраць якіх-то схем, мне здаецца, больш эфектыўныя адны схемы, супраць іншых Команды ўжо іншыя. з'явіліся на полі, надвор'е сёння выбітнае, і нішто не перашкодзіць годнаму футболу. Стартавы свісток рэферы дае пачатак гульні. Складана прадказаць, хто сёння пераможа. Вельмі цікавыя каманды сустракаюцца на полі. Можна згуляць праз пас. Правы цэнтральны паўабаронца з мячом. З такой пазіцыі можна было і небяспечней прабіць. Так, ну вось хаця б дзённае спаборніцтва маецца з фінала. Ну вось так. Ну гэта ж, мне здаецца, шыішнымі, так? Просто. Справядліва паступіў рэферы, дазволіў Калі мы працягнуць глядзім. гульню. І вось супернік без мяча. І б'е. Зусім не атрымаўся удар. Мяч нават побач На са ўзнагароду стойкай на не якіхсь-то пайшоў. пойнт ці І на зараз паке, я будзе не ведаю удар ад там, брамы. як гэта завецца. Камавінга. Ну, можна практыкаваць, ну, увогуле папрактыкавацца, Як умела Можа- ён абышоў суперніка. зразумець. Ого, тут І пайшла 4-2 атака ў схема, адказ. тут небяспечна. Так, куды Жардан Феррі. пабег, прастой, што Тамае. націснуў на Некалькі гульцоў пас без і апекі гэту побач. сценачку рабіць. Цэнтральную прабяжаўся, я не ведаю, там, мне здаецца, такім чынам Брамнік у справе, перарывае перадачу. трываласць тады моцна, даецца, зніжаецца. Ёсць месца, Тут ёсць такім варыянты для трэба контрнаступу. з розуму выкарыстоўваць гэты націск у пас. Так? Мартинес. Зараз гол! Лік адкрыты! Мабыць, нам охрываюць з фіфы, можа быць. Можна сказаць, што стварыў гэты гол самастойна. Не гэта не гуляў у фіфу ўвогуле. Госці Ну, адпраўляюць здаецца, сустрэчу, трэба пісічную, о, не адыгрывацца. пісічную, а ПС-ную. Добра ідзе наперад. Бачыў арбітр парушэнне, але гэта будзе адкладзены фол. Дадатковага пакарання не было. Нават без жоўтай карткі абышлося. Прыклаўся па мячы. Удар адбіты, аднак мяч у гульні. Рушаць наперад праз цэнтр. Застаўся ён без мяча. Стрэл па браве. Тама Менье. Браім Діас. Так як тут абараняцца? Як вось апека ёсць апека? Ну ёсць апека вось якая вось такая і я не ведаю, тут мне здаецца з націскам. Ну вось. Ты робіш, мне здаецца, тут двойны націск на две кнопачцы з хуткае пераключэнне.
і на дотык, М'яч якщо гэта обіграв, так працює. зробив все, як має бути. А ёсць проста вось апека? Типа, каб спыніць, можа, хуткасць гульца і гэтак Суддзя далей. ўсё бачыў і прызначае штрафны. На гэты раз толькі вуснае папярэджанне. Можна сказаць, пашчасціла. Діас. Майстэрскі ён згуляў на перахопе. Лаўтара Мартінес. І які прывабны пас атрымаўся. Небяспека, мяч у штрафной. І мяч у сетцы. Выбітна згуляў! Цяпер перавага складае 2 мячы. Яшчэ раз адзначыліся гаспадары і яшчэ раз гульня аднавілася з цэнтра поля. Так, зноў пробуем. Ну, яшчэ, Выдатная праца з мячом. ну, увогуле не разумела вось як-то для мяне, як все ж таки гэта павінна працаваць. І трэба якасна навесіць. Ладная гульня ў адборы. Камавінга. Госці ідуць у высокі прэсінг. Паглядзім, што з гэтага выйдзе. А вось гэта ўжо цікава. Не, фінт не атрымаўся. Пас у правы бок, у абаронцы мяч. 2 хвіліны дадае арбітр. І далей не атрымліваецца прайсці. Ладны адбор. Скончаны першы тайм. Калі па Перапынак. фіфе, то павінна быць Поўная тактычная перавага схема, там гаспадароў. ёсць запыт 2:0. падтрымкі, каб два гульцы на суперніка рушылі і ўсе назад. То праз тактыку нават вырашаецца. Ну, блин, Ён цяпер ведае, як гэта складана. Яшчэ, ну, здаецца, дынаміка праз гэта губляецца, што трэба тактыка гэта намацоўваць. Не, ну, тут ёсць, мне здаецца, тактыка ўвогуле схематычная. Ну, і таксама там ёсць поінты на гульню, што павінны рабіць. Можа, у гэтым ёсць сэнс. І адразу ж пас назад. Але для мяне, блин, гэта Добра ён расчытаў момант і перахапіў пас. дзіўна. Адбіў мяч брамнік, аднак не зафіксаваў у руках. Можа, не дзіўна, гэта проста дае Эдуарду такі вось Камавінга. досвед і трэнера, і Вось ён момант. Трэба і ладзіць гульцоў, контратаку. і, ну, поўны, мне здаецца, Можна і ў пас згуляць. поўны досвед вось сімулятара футболу, менеджмента і гэтак далей. Падтрымка побач. А мне бы хацелось не просто гуляць Правы абаронца з мячом. і менш займацца вось Узорна трымае мяч. тактычна-стратэгічнымі якімись Прабіў рэчамі. ініцыятыву. Можа, гэта не так сапраўды правільна. Добра, мне пора. Дзякуй за стрым. Дзякуй, дзед Максім, што завітаў. рэспект за крэатыўнасць. Такія рашэнні Добрага заўсёды дзянёчка. ўпрыгожваюць футбол. От скоро Каб ўжо будзем яшчэ крыху скончваць. дакладней, і быў бы вельмі нетрывіяльны гол. Кіпер вяртае мяч у гульню. Вось магчымасць. Аднак крышку гулец паспяшаўся. Становішча па-за гульнёй. Футбаліст па-за гульнёй. Наступ скончаны. Які пас! Удар! Файна прабіў з межаў штрафной, ды вось дакладнасці не хапіла. І гэта контратака. І як прабіў, годна мяч на нагу лёг. Прычым да брамы было далёка, тым не менш узорны удар атрымаўся.
Домінік Собаслай. Рушить з м'ячом наперед. І ён б'є! Ну скажи, добре ж згуляв Брамнік. А цяпер гості рихтуються до кутняга. Досилає м'яч у штрафную. Гейсмаль. И он прорывается далее. Узорная техника. Пьер-Эмерик Абамеянг. Шиковная работа. Смаль. Вырашили ісці праз центр. Ну, поглядим. Ёсць кому отдать пас. И штрафная. Мартинес. Гуляем далей. Мяч застаецца у суперника. Не удаўся падкат. Дзе не топ узроўню. Паспяховы адбор. Можа, з гэтага што і выйдзе. І зусім няўдала згуляў. Выпусціў мяч за межы поля. The visiting side is making a substitution. Гейсмаль. І вось яны ўжо ў наступе. Другі тайм скончыцца праз 9 хвілін. Побач падыходзячыя варыянты для перадачы. Мартинес! Ёсць гол, і яны ўжо 3 мячы маюць перавагу. Паўтор мяча ў нас на экранах. Гаспадары вядуць з розніцай у 3 мячы. Гульня аднаўляецца. Там Аменье. Педра. І абыходзіць яго. Аймалойчык спыніў палёт мяча. Паласяс. Плюс 2 хвіліни до основного часу. Штрафний удар зблизьку брами. На що тут треба було паліць, не розумію. Не разумеем. Хоць гэта і парушэнне, суддзя вырашае не даваць жоўтую. Мяч не доходзіць до адрасата. Ясная рэч, гэта парушэнне. І месца да яго самае... Было парашэнне, але ж па часе вырашылі ўсё ж таки прыпыніць, што таксама часта можна гэта заўважыць, адбываецца падчас матчаў. Паглядзім, у якім складзе будуць гуляць гаспадары. Спадзяёмся на відовішча. Футбольны падарунак ад гульцоў усім гледачам. Пас на цэнтральнага хаўбэка. Спакойна распачалі каманды. Не жадаюць прыспешваць ход падзей. Правы флангавы паўабаронца ў фокусе нашай увагі. Небяспечны пас быў, аднак абаронца сканцэнтраваны на ўсе 100. І ён вяртае мяч. Між сабой вырашылі згуляць. Прыкмеціў, куды аддаць і аддаў. Ну скажы, добра ж згуляў Брамнік.
А цяпер госці рыхтуюцца да кутняга. Перавод у штрафную. Педра. Мяч у правага цэнтр дэфа. Пас на правага абаронцу. Як умела ён абышоў суперніка. Феры. Кёртис Джонс. Виса. Пас праз фланг не прайшоў. Патрэбны навес. Мартинес. Праца з мячом просто бальзам на сэрцайка. Удар адбіты, аднак мяч у гульні. Удар! Мяч у правага цэнтральнага паўабаронцы. Эдуарду Камавинга. Лаутаро Мартинес. Джонс. Ян Виса. Добра згуляў, спыніў суперніка. Камавинга. Педра. Ёсць падтрымка. Тама Менье. Педра. Адбіў брамнік. Будзе паўторны удар. Гол открываецца Вітаю, лік. Сейдж Бро, ФЛ Топ, дзякую. Ну так, топ, што ёсць шмат І ось вынікова рускамоўнага атака контенту. Віртуозны гол, аднак зараз важна не даваць пудла ў абароне. Ёсць каму аддаць пас. Сёння футбольныя трансляцыі для нас звычайная рэч, а для некаторых і ўвогуле прафесіі штодзённая работа, якая аб'яднае дзясяткі, а часам і сотні людзей для паказу толькі аднаго матча. А пачалося ўсё ў 1937 годзе. There for the home team. Рабьё. Абмен надзейнічаў брамнік. До канца першай паловы сустрэчы засталося 8 хвілін. Фантастычны кантроль мяча. І стрэліў па гране. Адрыян Рабьё. І не атрымліваецца ў яго пас. І відавочныя варыянты для паса. Правы атакуючы паўабаронца з мячом. Сфінтаваў і захаваў мяч. І мяч трапляе ў абаронцу. Выдатны выбар пазіцыі. Одна хвіліна кампенсаванага часу. Мартинес. Свісток на перапынак. Першы тайм скончаны. 1-0 на карысць гаспадароў. Яны больш кебліва дзень. І другая палова матча распачалася. І ён адбірае мяч. Лаутаро Мартинес. Пас у адваротным напрамку. Рабьё. Узяў ініцыятыву на сябе. Няўдала ён згуляў, звёў мяч за вонкавую.
Эндрю Робертсон. І тут ён годна згуляў, адабраў мяч. Добра вядзе мяч. І вось зараз можна было б навесіць. Жардан Ферры. Выдатны пераход. І ён спыняе атаку, годна ўсё зрабіў. Годны манеўр, як не ацэньвай. Глядзім яшчэ раз. Ага, футбаліст сапраўды быў у офсайдзе. Мартинес. Педро. Мяч у штрафной. Что далей? Лаутаро Мартинес. Добро отдал мяч. Робертсон. Ён б'е на ўдачу. Годна ён дзейнічае пры перахопе. Мартинес. Педро. І ён кіруе мяч назад. І мяч ляціць на кутавы. Незразумела неяк ён згуляў. Добра згуляў і пакінуў суперніка без мяча, але цяпер будзе кутні. Выконвае навес у штрафную. Нагадаю, гаспадары наперадзе. Хай сабе і з мінімальнай перавагай. Ужо дастаткова згулялі ў нашай сустрэчы. Прывабную гульню дэманструюць каманды. Вырашыў сам ісці наперад. Выдатна дзейнічае кіпер. Так я вчора скончыў пісаць 5-й ўзровень айсберга от Шан. Ага, добре. Адрыян Рабьё. Чекаем. Эдуарду Камавінга. І ён вяртае мяч. Складаны матч. Ён зусім знясілены. Яшчэ удар! І брамнік выбітна згуляў. Перавёў мяч на кутавы. Гледзьма розыгрыш кутавога. Камавінга. Мяч пераходзіць налева. Пас у адваротным кірунку. І годна гуляе, здабывае мяч. Ёсць годныя варыянты для перадачы. Файна ідзе з мячом. І зусім няўдала згуляў. Выпусціў мяч за межы поля. Сканчваецца наша сустрэча. Яшчэ крыху і гаспадарам можна святкаваць перамогу. Дзякуй за гульню. Дзякуй за падтрымку. Вельмі прыемна працаваць у такой атмасферы. Ферры. Тома Менье. Усё, час нашай гульні вычарпаны. Please do not get in my way. You can drive in my lane. Tires is burning the paint. You don't have nothing to say. This is how legends are made. I know I got what it takes. And I'm not pumping the brakes. And I'm not pumping the brakes. I'm too competitive. I like the narrative. I don't know best in the league. Who you comparing with? That isn't fair. That is me. How you moving so on the street? I just been bringing the heat. I just been bringing the fire. And they can't stop me. They know that I'm bringing the. I got the fuel in my veins. Trust me, I'm making a name.
Паглядзім, у якім складзе будуць гуляць гаспадары. Стартуйма! Арбітр дае свісток, што распачынае гульню. І першая атака у нас. Тилеманс. Годны пас. Занадта зайграўся футбаліст і дазволіў мячу пайсці за вонкавую. Там Аменье. Смаль. Упэўнена трымае мяч, але ж на сваёй палове. Падаецца, яны забыліся, што мелі ў планах зрабіць. Некалькі гульцоў без апекі побач. Ёсць адбор. Адменная праца. І ён праводзіць плённы адбор. Справядліва паступіў рэферы, дазволіў працягнуць гульню. Годны адбор, своечасова ўсё зрабіў. Час атачыць брамніка, будзе кутавы. Дрэнны пас і як вынік перакоп. Педро! Мяч на фланзе. Трэба дзейнічаць больш пільна. Мяч зусім блізка да брамы. Яшчэ раз глядзім момант. Добра згуляў брамнік. Адбіў мяч на кутні. Педро. Са сваёй паловы ён валодае мячом. Вось ён гол! Вось так выбітна ён здолеў згуляць у наступе. Мяч у гульні, сустрэча працягваецца. Арбітр фіксуе парушэнне правіл. На думку суддзі, у гэтым выпадку дастаткова вуснага папярэджання. Лады, яму відаць лепей. Левы крайні з мячом. І далей не атрымліваецца прайсці. Ладны адбор. Педро! Мяч у штрафной, можна абвастраць. І удар! Ён біў са штрафной, аднак крыху не хапіла дакладнасці. Мяркую, шмат хто ведае імя самага выніковага брамніка ў гісторыі футбола. І нават другі па выніковасці галкіпер добра вядомы пакаленню 90-х. Дарэчы, абодва варатары з Паўднёвай Амерыкі. Рэкорд належыць Ражэрыю Сэні, 114 галоў, дасягненне на вякі. Хаця і з другога месца пацясніць Хосе Луіса Шилаверта будзе нялёгка. У яго 62 галы. І думаю, што было б вельмі здорава, калі б такая эксцэнтрыка вярнулася ў сучасны футбол. Эдуарду Камавінга. Жардан Ферры. Там Аменье. Педро. Мартинес! Юрий Тилеманс. И подавай! Камавинга. Ромелу Лукаку.
Едуарду Камавінга. 2 хвилини додав арбітр до основного часу. Зараз атака пойде по центрі. Свісток на перапынак. Першы тайм скончены. 1-0 на карысць гаспадароў. Яны больш не... Працягваецца наша сустрэча. Каманды распачалі другі тайм. Які добры пас пайшоў! І гол! Так, толькі наперад! Ён павялічвае адрыў. І нам паўтараюць штрафны стрэл. Гаспадары здолелі яшчэ раз адзначыцца, і гульня аднавілася з цэнтра поля. Лукако. Алексіс Сальмакерс. Годны адбор. Своечасова ўсё зрабіў. Пас на форварда. Пацягнуў мяч наперад. Сфінтаваў і захаваў мяч. Яшчэ гол! Ну гэта ўвогуле выглядае як разгром. 3 мячы складае іх перавага. Матч складваецца на карысць гаспадароў. Яны вядуць з перавагай у 3 мячы. Пры перахопе ўсё правільна зрабілі. Мартинес. Мяч на правым фланзе наступу. Де Йонг. І тут ён годна згуляў, адабраў мяч. Глядзім яшчэ раз. Ага, футбаліст сапраўды быў у афсайдзе. Фантастычны кантроль мяча. Матч ідзе цалкам па сцэнару гаспадароў. Плюс 3 гола на іх карысць. Гэта велізарная перавага, і па такой гульні гасцям складана будзе яе скасаваць. І гэта міма. Мяч ідзе значна вышэй за папярэчыну. Кіпер выбівае мяч. І форвард у справе. Вырушвае наперад. Небяспека! Мяч у штрафной! Фрэнкі де Йонг. Салемакерс. Зараджа! Ёсць гол! І ўсё ўжо не так і блага. І яшчэ раз можна паглядзець гол. Госці здолелі адзначыцца. Іх пасіў цяпер складае 2 мячы. Годная работа з мячом. Спрабуюць дзейнічаць праз цэнтр. Ёсць свае ў штрафной. Не ўдалося адразу забраць мяч. Лаўтара Мартинес. Шыкоўна ацаніў сітуацыю і аддаў мяч. Выдатна дзейнічае кіпер. Небяспечная перадача была. Нападнік з мячом. Як годна ён перахапіў мяч. Тилеманс. Де Йонг. Левый центр деф валодае мячом. Пас на правый фланг. Камавінга. Ёсць годны стрэл. Не дзейнічае. Пабачым кутавы. Добра згуляў і пакінуў суперніка без мяча, але цяпер будзе кутні. Навес у штрафную. І засталося 6 хвілін.
Няўжо згулялі. Мяч ляціць у браму. І яны яшчэ далей адрываюцца ад Так, все, суперніка. чемпион по игранию у футбол, але, да не, да что тут, І нам яшчэ раз паўтараюць что гол. такое кажешь? Мы, ну, просто, Гэта пошираемся разгром свет гостей. Гаспадары відеагульну, ўжо каб 3 мячы разумець, перавагі маюць. что дзейснуе, Аут. у якой якасці. Гаспадары будуць уводзіць Я мяч що у додам, уже гульню. набыў сабе, сталяваў. Петра. Левый вінгер з мячом. Пробіў. Ай, малойчык спыніў палёт мяча. 3 хвіліны дадае рэферы. Stoppage time. Ромелу Лукако. І падавай. О, Забіваць трэба. Але... Прыгожа. Так, офсайд. Усё-ткі быў офсайд. Суддзі не памыліліся з гэтым. Вось і ўсё, матч скончаны. Заўзятары рады такому выніку. Гаспадары... так, ну плей-офф фінал. Будем зараз гуляць. Каб атрымаць, можа, якусь узнагароду. 692 сілы каманды. Усе амаль пад 80. І вось склад каманды гаспадароў на гульню. Матч пачаўся, стартуйма. Годныя каманды сёння сустракаюцца. Упэўнены, што мы пабачым шыкоўны футбол. Ферры! Пробіў! Ну, такім стрэлам справакаваць небяспеку яму было не па сілах. Петра. І здолеў ён адняць мяч. З такой адлегласці трэба біць куды мацней, а так брамнік проста бярэ мяч. І гэта контратака. І вяртае мяч. Навесіць можна. Домінік Собаслай. Ратуе брамнік, аднак мяч яшчэ ў гульні. Так робіш, што хочуць. І на левага цэнтрдэфа пас. І ён вяртае мяч. Там Аменье. Ферры. Штосьці іх перапас нічога камандзе не дае. Ёсць годныя варыянты для перадачы. Праходзіць суперніка. Атака перабіраецца на левы фланг. Ёсць каму аддаць. Вось гэта клас! І зафіксаваў. Рикардо Арсаліні. І мяч пераходзіць пад кантроль супернікаў. Пас не прайшоў. Добры перахоп. Годны праход. Мяч ужо ў штрафной. Трэба біць! Лаўтаро Мартінес. Вось ён момант. Трэба ладзіць контратаку. Пас левому крайняму. Добра вы.
Мяч вылетая у аут. Мяч у штрафной, можно обострать. Штрафний удар зблизьку брами. На що тут треба було фаліть, не розумію. Удар ці навес. З такої адлеглості лепш, конечно, розіграти, але і пробити так само можна. Шиковно дейничает, спыняя соперника. Мартинес. Мяч близко до брамы, гэта шанец забить. И гэта першы гол у сённяшняй сустрэчы. Шиковно паводзіў сябе ў гэтай гульнявой сітуацыі. Мяч у гульні. До конца першай паловы сустрэчы засталося 8 хвілін. Мяч ужо ў штрафной. Еремер Кабаньянг. И штрафная! Брамник у справе. Гости атрымалі права на кутавы. Такому мячу брамнік даў рады. Малайчынка. Абы цяпер скутнем не падвёў. Подача с кутового. Тут лепей просто вынести мяч. Там Аменье. Педро. Выдатный дриблинг. И отрывался. Яны маюць два мячы перавагі. Паўтор гола. Выдатна ён згуляў. Файны мяч і топавае выкананне ў гэтым моманце. Што і казаць, абдурыў абарону. Гаспадары павялічылі сваю перавагу до 2 мячоў. Гульня аднаўляецца. Некалькі гульцоў без апекі побач. І вось зараз можна было б навесіць. Ось так гульня, яны скарачаюць адрыў і зараз будзе спякотна. Добра ён згуляў у гэтым галявым моманце. Госці сумленна папрацавалі ў наступе і розніца ў ліку складае толькі мяч. Гульня баронцы блізкая да ідэалу. Свісток рэферы, мы скончылі першы тайм. Камандам трэба перавесці. Шыкоўны футбол мы назіралі ў першай палове. Другі тайм, спадзяемся, будзе не горш. Ён прасоўваецца наперад. Гулец у штрафной. Всех обошел. Дзея брамніка. Адбівае мяч на кутавы і захоўвае перавагу для гаспадароў. Ох, як недакладна, а мог бы нарадзіцца і галявы момант. Лаутаро Мартинес. І тут ён годна згуляў, адабраў мяч. І б'е! І няма гола. Не далі гаспадары гол забіць. Малайцы, а цяпер будзе кутні. Розыгрыш кутавога, падача ў штрафную. Педро. Добра ідзе наперад. У цэнтры ёсць месцейка. Яхары. Выглядае шматабяцальна. Па-за гульнёй фіксуе лайнсмен. Глядзім яшчэ раз. Ага, футболіст так. сапраўды быў у офсайдзе. РБ плюс Б ціснеш. Так, а што гэта?
У адборы ці ў атацы? Мартинес. Калі б'еш, тады гэта, мне даецца, больш дакладны удар. Тады цісну, да. Пригожун добро провел отбор. Зараз у абароне паглядзім, што гэта дае. Ну, вот пры атацы можна ось. Заціснуў. Лёгка. Дакладны удар. Ну, ось, да, дакладны удар. Гэта вельмі сур'ёзна. И нам Вось зараз поставить гол. праз Ён вельмі добра дзейнічаў у РБД, гэтым наступе. МБ. Лічы, сам гол і лёгка стварыў. забівае тады такім чынам. Гаспадары здолелі Ну, калі па яшчэ цэнтру раз адзначыцца, знаходзіцца. і гульня аднавілася з цэнтра поля. Ёсць свае ў штрафной. І прабіў як выдатны магутны стрэл, вось толькі дакладнасці яму не хапіла. Мяч пакідае межы брамніка А што рабіць? і зноў у гульні. Што за пытанне? Падтрымка побач, можна аддаць пас. Ну, там жа ёсць гэты Файна шмат рушыць наперад. типу Тут ёсць удараў, падтрымка. які можна рабіць. А ён і праўда быў па-за гульнёй. Паўтор развеяў усе сумненні. І вяртае мяч. Гульня кіруецца на левы фланг. Выратаваў кіпер каманду, кутавы. Будзе кутні. А пакуль глядзім яшчэ раз, што і як у гэтым моманце зрабіў брамнік. І добра, што атрымалася адняць мяч. Знясілены ён, усяго сябе на поле пакінуў. І супернік без мяча упэўнена дзейнічае ў адборы. Арсаліне, неяк ён стаміўся. Можа атрымацца небяспечна, мяч у штрафной. Фінціш? Не, фінціць мне не Ну скажы, атрымліваецца. добра ж згуляў брамнік. А цяпер госці рыхтуюцца да кутняга. Навес тут. Я ўвогуле там, каб фінціць, там трэба разумець, у які бок ён пабяжыць, што ён там будзе рабіць. А мои фінты звычайна толькі горш, мне даецца, робяць. Ох, як недакладна. Хіба можа толькі 2-3 вывучыць і гэтым карыстацца, што быць упэўнены, што ты робіш. Ай, Малойчык спыніў палёт мяча. Перадача напрошваецца. Трэба прабіць. Як годна ён згуляў і тым самым яшчэ больш замацаваў перавагу каманды. Ось такі наступ у іх Зараз мы атрымаўся. дагуляем гэты матч і атрымаем Яшчэ раз госці узнагароду, пачынаюць туды з мне цэнтра, даецца а скончана лік сёння ужо глядзець стрым. разгромны. Вось, Ферран ну, Торес. такая цікавы сімулятор. Няма чаго Навучацца, выдумляць, вынесці мяч. гуляць, рэйтынгавыя матчы, каму гэта падабаецца. Ферран Торес. Гуляць з сябрамі, Мяч у спаборніцтва. штрафной. Вось. Спрабуюць арганізаваць атаку праз цэнтр. Намацоўваць свой скіл. Мартинес! І ёсць гол. Лік дагэтуль на іх карысць. Ну, тут шмат чаго можна рабіць. Шыкоўна паводзіў сябе ў гэтай Бабі гульнявой час сітуацыі. і цалкам яшчэ гэта на беларускай мове з беларускай гучкай, асалода для вышэй. Каманды надышай. Лік разгромны. Трымаў узнагароду Адваёўвае мяч у у Твічы. суперніка. Малойчык. Здаецца, парты пра дропсы кажаш. Так. Вельмі няўдалы пас. Пас леваму Вось. паўабаронцу. І супернік ужо без мяча. І на гэтым усё. Таму гуляйце, не ведаю, можна альбус турніры, каму гэта цікава, беларускамоўны, цалкам не ведаю, што можна гэта з гэтым рабіць. Так, ну клёва, що атрымаў, все ж таки дазнаўся, як гэта тут дропсы гэтыя працуюць, потым распавядзеш, можа, як увогуле гэта тут
атрымліваецца. Ну прышпіл, што ты там гуляеш якусь такую гульню, на дропсы ёсць, якія даюць якіясь там поінты, і ты ў гульню не з голай сракай заходзіш, так? Вот. Сёння тады ўсё. Дзякуй, што глядзелі, дзякуй, што завіталі. Давайте паглядзім гэты узнагароду, можа быць, і тады скончым сёння. Узнагарода за падзеі. Пры імунны набор ЦП гэтым даюць табе мільён ці 2 гэтых поінтаў, каб набыць можна гульца, і вось 85 якіх-то штучак. Гэта што? 6 узнагарод. 5 картка гульцоў, кэшбэк вось на 2 мільёны даецца. Такі шанс трымаць карткі майстар, майстар 2, шанс трымаць картку майстар 3, нават змяшчае базавыя карткі гульцоў. Вось, можна адчыніць яе за дзённы гэты чэлендж. Што тут у нас выпала? 15 якіх-то зорачак. Ну, нема з гульцоў якога можна там на ўзамацненне. Ёсць ось Сімеона, нават 81, гэта нападаючы. Можна паставіць, выкарыстоўваць. Ось. Ну, неблагая картка, мне здаецца. Не ведаю, што, мабыць, ёсць і лепшыя. Ну, і што можна тут набыць яшчэ ў краме? Ёсць тут крама, дзе мой рынок, мой клуб. Это інтэрнэт-крама, абанементы, заданні. Дзе я ось крама набораў. Колькі гэта каштуе? 350 ось зорачак, якісь адны суткі, што гэта гарантавана, што 0 з 7. Не ведаю, што гэта. Ёсць якія дадатковыя чэлленджы, каб іх адчыніць, ці як гэта працуе. Но ёсць, мне здаецца, вось гэты ЛПшны, гэта грошы, не за хорошы поінт, які ты можаш набываць, можа за заданні. А вось зорачкі, мне здаецца, можна вось праз дзённы гэты набываць. Штось ёсць на зорачкі? Ёсць яшчэ нават карткі на браць гэты поінты ЦПшны, каб гульцоў можна пад іх было набываць. Таксама, але ж яны вельмі шмат там, шмат гуляць трэба, каб іх атрымаць. Вось, але можна гульцоў тут набываць, трансфераваць і так далей. Там дадуць карткі. Узнагароды за заданні забяры, всё забраў. Ну такое круці, узнагароды твічы, так круці. Все, дзякую Шпатэйт, што быў. Дзякую астатнім, што таксама былі там Максіму, хто сёння завітаў. Сама фоловам, хто з новых, мне здаецца, завітаў, нават шмат досведу. Не памятаю ніка, але ж дзякую, што быў. А якой лігі ты? Сярэбрана? Ну зараз, да, сярэбраная, 6 ці 5, там, 6. Не памятаю, турніры локальні, казуальні, мой клуб дывізіоны, вось, 6. Вось, у меня ось чырвоныя, таму што я гуляць-то не умею, ось, меня все нагибаюць. Гульцы ў FIFA, ну і гэта цалкам зразумела. Вось так, дзякую всім, дзякую Шпатэйт, ты всім добрага вечарочка і пабачымся яшчэ. Адпачывай.